Добрый вечер. Зараз вам нічого, ні халери не показується, тому що я подзяўбаўся. Зараз. Вітаю, Нернарен. Я толькі зараз зразумеў, што я захоп дыска Iridium не зрабіў. Вось ён. Вось ён з'явіўся у нас. Добрый вечар. Добрый вечар. Сёння... Так, дзякуй вялікі. Дык вось. Чым мы сёння займаемся? Гэта літаральна тая версія, якая сёння, хутчэй за ўсё сёння, я спадзяюся, з гэтым ніякай праблемы не будзе, я буду сёння выкладаць на Nexus Mods гэтую версію. Гэта што знаходзіцца ў новай версіі? Выпраўлены, як вызначылася, амаль усе сімвалы ва ўсіх мовах. Не хапаю толькі адной літары у турэцкай, з таго, што я правяраў, вось толькі адной літары не хапіла, і то гэта было невідавочна. Я не ведаў, што ў турэцкай такая літара ёсць, нават калі я глядзеў іх алфавіт. Я гэтага не заўважыў. Зараз да гэтага вярнуся. Дык вось, выпраўлены ў асноўным усе літары, якіх не хапае, акрамя ў турэцкай мове адной літары не хапае зараз. Выпраўлены яшчэ пэўныя некалькі хібаў зноў жа са шрифтамі ў асноўным звязана. Дадан рэжым дыслектыка, пакуль да яго пытанні наконт яго якасці, але хаця бы ён працуе, як мінімум, гэта таксама радуе. Вось, што ў самой гульні? Ёсць таксама змены і рэдактура тэкста. Прыкладна, я зараз вельмі прыкладна кажу, выпраўлена не тое, каб шмат, але радкоў можа 200. Я магу зараз памыляцца. Вось, гэта прыкладна так, на першы погляд. Можа 100, можа менш. Вось. Але, ну, як мінімум не 3-4, іх можна казаць пра такую пэўную колькасць. Вось, усё яшчэ над перакладам яшчэ шмат працы, усё яшчэ на этапе падрыхтоўкі інструментаў, якім будзе зручна ўсё гэта вялікую колькасць тэкста апрацоўваць. Вось, яно нейкія пэўныя інструменты прыйдзецца хутчэй усё самастойна рабіць. Вось, сёння магчыма, сёння я знайшоў гэты самы дрэва дыялогаў, што выратуе проста, каб зданася як. Вось, але наконт гэтага яшчэ пакуль рана казаць. Таму версія вось літаральна зараз будзем гуляць у ту версію, якая будзе сёння хутчэй ўсё выкладзена, будзем глядзець. У асноўным сёння будзем проста гуляць. Пакуль яно не зламаецца, альбо нешта не адбудзецца, альбо мы нейкую праблему зусім не знойдзем, якая скажа, што не, сёння выкладаць нельга. Калі ўсё добра, то хутчэй за ўсё яно так і пойдзе, таму што павінна быць усё ў парадку. Наконт турэцкай мовы, тое, што я узгадаў, у турэцкай мове ёсць адна літара, якая хто бы, падумаў. Бачце, вось тут. Тут не хапае квадратамі адзначана гэтая літара. У іх ёсць літара, якая як і беларуская, толькі без кропачкі зверху. Вось такая галера. І вось гэтая літара, я пра яе існаванне не ведаў ні галеры дагэтуль. Я думаў, што гэта яна выглядае ў алфавіце як проста L такая. Вось. І яна усё. І вось на яе я не разлічваў, я яе тупа ў алфавіце не заўважыў, таму што я падумаў, што гэта літара L. Ну, ведаеце, ангельская L, просто она такая вертыкальная. І я ўсё, я не кранаў яе. Такім чынам, я, скажем так, я думаў, запакаваў усё. Але не, як, гэта яна там, па-моему, чытаецца як я не ўпэўнены. Сур'ёзна, гэта вось як чытаецца. Вось, карацей, маю, што маю. Гэта моя памылка, як бы, яшчэ выпраўлю, але ўжо зноў жа я хутчэй адкладу гэта на потым, таму што зараз шчыра больш перашкаджае тое, што у нас няма ангельскай версіі для перакладу, з якой можна арыентавацца. Незручна гэта, каб таму што у нас ёсць толькі польская і вось польская на беларускую. Вось, мы можам паглядзець любую мову, акрамя арыгінала, гэта вялікі недахоп. І другое, гэта б у ідэале мець дрэва дыялогаў, гэта ўжо апцыянальна, але вельмі зручна можа быць, таму што шмат якіх зараз асноўныя ўсе памылкі, і якія вельмі складана з бягучай кропкі выправіць, гэта адсутнасць таго, што мы не ведаем кантэкста. Ось, без кантэксту гэта ўсё працуе так сабе, я скажу. Так, дзе наш English? Ось, паехалі далей. Будзем працягваць гуляць. І з кропкай з гэта а без гэта вось наш сакрэтная гэтая літарка, зараз хоць зразумела, што за яна. Гэта моя памылка. Зноў жа, я турэцкай не ведаю ні халеры, таму як атрымалася. Сёння чым будзем займацца? Сёння гуляем, у асноўным проста гуляем, адпачываем.
калі ўсё добра, ніякай крытычнай праблемы не будзе сёння знойдзена, то будзем радавацца і заліваць. Дарэчы, некаторыя імёны персонажаў таксама выпраўлены. Напрыклад, Куню зараз у нас Куна нарэшце. І, ну, як і мінімум у яго назве персонажа. І Кунаэса у нас таксама атрымала нармальнае, я не памятаю, як там было дагэтуль, Кюняіса, нешта такое, там таксама трохі зламанае было. Вось. Дарэчы, з дзяўчынкай не размаўлялі ні разу. Куна, свіння набліжаецца да мяне, шыпіць. Мабыць, хоча мяне загасіць. Падысці на крок. Мабыць, мне трэба знікнуць, Куна. Свіння хоча мяне схапіць. Яна не жартуе. Гэта сапраўдны страх. Я просто хочу задаць табе некалькі пытанняў, зрабіць крок наперад. Я сыходжу на доўга-доўга, Куна, а я сыходжу на ўсё жыццё. Вітаю, вітанкі, Фрончик. Што тут адбываецца? Што ты, сука, мусіш зрабіць, свіння? Так. Ты там, за плотом. Лепей са мной не гуляй, у мяне кроў на руках. Апускаю шапку яшчэ ніжэй. Мяне тут няма свіння, ты гэтага не бачыш. Вы ўсё яшчэ бачыце за плотам яе шапку. Добра, паразмаўлялі дзяўчынкай. Вельмі карысна. Што ў нас? Лесвіца прызначаная для дзяцей, яна не вытрымае дарослага чалавека. Добра. Паспрабуем труп зняць. О, там нешта ёсць. Чакайце-ка. О, нешта. Добра, гэта пойдзе. Полезлі. Што гэта за гульня? Гэта Disco Elysium. Сімулятар паліцейскага з амнезіяй, у якога розум разваліўся на шмат-шмат кавалачкаў. Вось прыкладнае апісанне самой гульні. Захаваліся. Мы спрабуем, мы дэтэктыў, спрабуем расследаваць справу забітага вось гэтага чалавека. Полезлі? Я не вельмі яшчэ здаравенны, я там амаль не памёр. Сімулятар, і таксама сімулятар суперзоркі. Вельмі шмат варыянтаў таго, чым гэта гульня з'яўляецца. Беніца. Тело глядзіць на цябе вылупленымі белымі вачыма. Твар вакол іх не выглядае чалавечым. Ён спухлы, яго скура вось-вось расшчапіцца. Вусны як у рыбы, а язык нагадвае ўстаўлены ў рот кляп. Так, працуем над перакладам. Канкрэтна гэта, сённяшні стрым гэта праверыць, ці будзе якія нейкія пэўныя тэхнічныя праблемы у мода, таму што выкладваць я яго буду, ну, хутчэй за ўсё сёння, калі праблемы ніякіх не будзе, я просто пазней сёння яго запакую і адпраўлю на Nexus Mods. Тым разам гэтая фраза выглядала горш. Я кажу, насамрэч, вось зараз аднаўлённы аўтаматычны пераклад, ён значна лепей. Вядома, усё яшчэ шмат праблемаў з тым, што шмат сказаў не спалучаюцца, у асабістасці, калі гэта кажа нейкі персанаж, а потым мы адказваем, так? Вось гэтае неспалучэнне, вось для гэтага трэба будзе дастаць з гульні дрэва дыялогаў усіх. Бо без гэтага дрэва дыялогаў ні халера не атрымаецца, і зразумець некаторыя рэчы проста тэхнічна будзе супер складана перакласці. Ось. Але дрэва дыялогаў, я кажу, можа быць, я зараз скрыжым пальчыкі, бо можа быць, я знайшоў іх. Вельмі выглядае, як яно на тое падобнае, але патрэбна яшчэ трошкі фармат зразумець у гульне і зрабіць з гэтага паўнавартаснае дрэва дыялогаў, якое можна чытаць будзе. Здаецца, ты затрымліваеш дыханне. Пачакайце-ка, мы не ўпершыню падыходзім да яго, так? Так, у нас у іншым праходжанні было, мы зараз толькі падыходзім да яго. Паглядзець уніз. Паш Грэньванд, што? Пачакайце-ка, у нас была гэтая размова? Так, пачакайце-ка, я не халеры не разумею. У нас была гэтая размова. Пры гэтым, мне падаецца, у гэтым захаванні нават. Ну так, гэтае захаванне... Мне падавалася, я канкрэтна перакладаў вельмі даўно, я даўно перакладамі не займаўся, я вырашыў вярнуцца да гэтага хобі літаральна на Disco Elysium. Ось, таму у мяне не тое, каб студыя перакладу, і гэта ўсё на рэйках і працуе ўдала, а гэта, скажам так,
фанацкае жаданне і як ідзе пакуль. Пакуль аўтаматычны бягучая версія гэта аўтаматычны пераклад, які ну мае сваіх да халеры хібаў. Вось гульня гіганцкая, тэксту ў ёй на 2 поўных улдара пярсцёнкаў, 2 кнігі улдара пярсцёнкаў, больш за 1 000 000 словаў тут. І там яшчэ трошкі нават. Вось, так што тут, у прынцыпе, спачатку быў аўтаматычны пераклад, зараз пакрыху ідзе рэдактура, але яе запаволівае вось тэхнічныя, скажем так, праблемы. Адсутнасць дрэва дыялогаў і адсутнасць пакуль што нават ангельскай версіі на руках. Вось, у гульне прасцей дастаць любы пераклад на любую мову, акрамя арыгінала ангельскага. Вось. Ён па-ранейшаму тут, глядзіць на цябе сваімі белымі вачыма. Цела ніжэй цалкам аддадзена вытворчасці гэтага трупнага паху. Акрамя гэтага, ён ужо не робіць нічога. Трываласць легендарная. Пусціць свой нос, не вынітуючы пры гэтым. Смурод агідны. Ён пранікае ў твае вусны. Ён значна больш моцны і знаёмы, чым ты чакаў. Гэта хутчэй ліхаманка, чым смурод. Ён запаўняе твой розум і цябе цалкам. Паспрабуй адысці. Занадта позна. Ты не зможаш стрымацца. Твоё цела здрыгаецца і выкідвае з месціва страўніка. Спазм за спазмам. Пакуль нарэшце пад нагамі не ўтворыцца лужына ванітаў, а твоё горла не пачынае пячы ад страўнікавых кіслот. Прабачце. Нічога. Гэта здараецца з кожным. Лейтенант падае табе сваю белую насоўку. Пакінь яе сабе. Дзякуй. Пахмелле відавочна ускладняе табе працу. Ты мог бы выкарыстаць на шатыр, каб аднавіць яснасць розуму. Блін, і мы ў фріта, па-моему, хадзілі нават за гэта. Няўжо мне падаецца, я проста забыўся захавацца на папярэднім стрыме ў канцы. Гэтым разам памром, ну у нас ёсць яшчэ трошкі маралі, але ў нас ёсць яшчэ 2 гэтых самых, 2 птычкі для маралі. Так. Думаеш, дапаможа? Калі ты здольны вытрымаць галаўны боль, ківае галавой. Некаторыя супрацоўнікі карыстаюцца гэтым, каб спраўляцца з трупным смуродам. Ты так не робіш? Я не вытрымаў бы галаўнога болю. Мы ж там рамансілі пачтовую скрыню і памыйнік. Так. Слухайце, трэба праверыць. Блін, няўжо і гэта не захавалася? Няўжо я так прадзяўбаўся? У прынцыпе, не, глобальна як бы мэта была праверыць гульню, і гэта мы робім, так што бонусы ёсць, але шкада, што нас адкінула назад. Добра, дзе мы яго возьмем? Там маладая жанчына, садоўніца, згадвала, што выкарыстоўвала соль, каб задушыць смурод, кажа ён, вось, зноў жа без кантэкста невядома што. Кажа ён, кіўнуўшы галавою ў бок пляцу. Калі ў іх няма з сабою, то, магчыма, яны прадаюцца ў суседняй краме сеткі фрітта. Так. Мадыфікатары для праверак актыўны распад, адказвае лейтенант, падносячы кавалак белай тканіны да носа. Калі трэба, ванітуйце, афіцэр, ніхто вам гэта не паставіць у віну. Ой, новость поставила ў віну. Так, мне падаецца, у меня навушники зараз собираются сдохнуть. Дайте мне момент. Без навушников так складана гульню слухаць. Так, все. Падаецца, ёсць усё ў парадку. Давайте, контейнер павінен быць. Я спадзяюся, контейнер ёсць. Так, у нас ёсць як мінімум нататнік наш. І кубачак з жоўтым чалавекам. Расійскі кубачак. Добра, давайте іх захаваемся на гэтым. Трэба часцей захоўвацца. Дзе там садоўніца гэтая? І мы павінны былі ўжо са значком сваім разобрацца, так? Знайсці свой значок. Не зусім зразумела, як ты павінна шукаць маленечкі кавалак пластыку ў такім велізарным свеце. Можа, проста калі-небудзь на яго натыкнешся? Цуды здараюцца. Цудоўна. Хто пакінуў адзенне ў сметніку? Запытаць у куна, ці ведае што-небудзь пра адзенне ахвяры ў сметніку. Трэба ў яго запытацца, не забыць. Спытай Гарта, ці ведае ён, як адзенне ахвяры трапіла ў сметніцу. Hello again, officer. How are things? Так.
Адзін момант наконт перакладу. Я абяцаў, я не забыўся на гэта, я просто на стрыме гэта не ўзгадываў, па-мойму, ужо бліжэй апошнія 2 тыдні я гэта не ўзгадываў. Але я памятаю, я абяцаў, што зраблю гайд аб тым, як я перакладаў поўнасцю ўсё пакрокава. Вось. І атрымліваецца такая вось справа, што я гэты пераклад, гэты гайд яшчэ пакуль не пісаў. Гэта займе пэўны час яго напісаць, таму я знайду недзе вольны час. Вось. Я яшчэ пакуль нават не прыдумаў, не распланаваў, калі я яго буду пісаць. Вось. Але спадзяюся, знайду час і напішу яго таксама, каб поўнасцю па кроках распавесці, як гэта рабілася. Таму гэта я раблю спецыяльна, каб усе, хто пажадаюць, маглі бы працягнуць працу над перакладам, калі не ведаю, нешта здарыцца, ведаеце, рознае бывае. Вось, нешта здарыцца, я не змагу працягнуць ніяк пераклад, каб гэта можна было чалавеку, не прыйшлося поўнасцю ўсё гэта з нуля разбірацца, як я, напрыклад. Я разбіраўся з нуля, разбіраўся дзесьці там тыдзень, я 2 тыдні рабіў, 1,5 тыдня дзесьці прыкладна рабіў прататып толькі того, што я магу ўвогуле распакаваць і запакаваць у гульню. Вось, таму, думаю, гэта зэканоміць часу. Вось, думаю, будзе лепей. Ты памёр, калі зразумеў, што згубіў яшчэ і зброю, і гэта было апошняе захаванне, напэўна. Магчыма. Не, пачакай, няўжо я не тэлефанаваў у гэта самае, у паліцыю? Ну ладно, зараз можа быць, дарэчы, так. Магчыма, частка прагрэсу была згублена. Так, ці ёсць у вас яшчэ тыя солі, мабыць, мне крыху спатрэбілася б. Вядома, мне яны ўжо не патрэбныя. Дастай кішэнькі на грудзях, з кішэнькі на грудзях маленькую капсулу дае табе. Толькі няхай пан не перасцеражыцца. Я атрымаў жудасны галаўны боль. Не перасцеражыцца? Што? Ага, няхай пан будзе асцярожным. Скажыце, што менавіта вы рабілі ў сваёй цяпліцы ў сакавіку. Не здзіўлена адказана яна, паказваючы на тачку. Гэта можа быць апошні снег у гэтым годзе. Па меншай меры я спадзяюся на гэта. У снезе ёсць пажыўныя рэчывы, дзякуючы ім вясной усё зелянее. Прынамсі, так казала мне бабуля, усміхаецца сарамліва. Так, думаю пра чароўны бабуля, не пра дзіўны снег. Памятаеце, мы у папярэдні раз гэты калькулюс пра дзёблі візуальны, мы ацэньваем яе, плюшчыць у вочы і паглядзець на яе пільна. Поспех. Перастань глядзець на яе. Азірніся, што ты бачыш? Корка? Вось. І канал, кнігарня, брама да порта. Гэта выдатны назіральны пункт, каб сачыць за табой. Так, добра, яна тут спецыяльна сядзіць, каб за намі праглядаць. Першы варыянт. Не назіраем... дарэчы, нешта я... У нас же можна і так-то і галасаванне зладзіць на такую халеру. Дайце-ка я подключу Twitch. Так, Twitch. Дапамагі мне. Где там у нас? Налады, экстеншены, Disco Elysium, актываваць. Ёсць, кампаньён, калі ласка. Мне патрэбны код. Ёсць. Утыкаем інтэграцыю з Twitch, токен. Оп. І падключыліся. У нас зараз будзе галасаванне. Для тых, хто не ведае, як працуе галасаванне ў гульне. На вашым экране, магчыма, вам спатрэбіцца аднавіць старонку, бо не заўсёды з'яўляецца само пашырэнне, пашырэнне для гульні. Зараз я націсну на галасаванне, і у вас на экране пакажуцца гэтыя два варыянты ідэалогіі, якія ў нас ёсць. Вы можете націснуць на гэты адзін з варыянтаў, і ваш голас пойдзе на гэта. Часу не шмат даецца на галасаванне, ўсяго 15 секунд. Вось, запускаю галасаванне. Першы варыянт. І не назірайце выпадкова, што мы тут робім, то бок мы літаральна прама скажам, што яна за намі сачыць. А другі варыянт пакінуць для сябе, каб яна нічога не здагадалася, што мы... Каб яна не здагадалася, што мы здагадаліся. Поехали. Пакідаем для сябе, так? Ух, мы, сакрэтны, спецыяліст.
Добре, пакіну для сябе. Без праблемаў. Цяпер ты ўжо ведаеш, мясцовыя сочаць за табою. Мы спынілі, ну, скончылі заданне і досвід яшчэ здабылі. Так. Мы можам патэлефанаваць, у прынцыпе, наконт таго, што мы наш значок згубілі. Ну, наконт зброі. Мне спадаецца, мы тэлефанавалі ўжо, не? Давайте яшчэ раз, вось, каб быць упэўненым. Так. Фары можна ўключыць. Дарэчы, можна праверыць статус і што ў нас там у нататніку. Возьмі радыё. Эліс, гэта агонь. Падключы мяне зноў до 41-го, калі ласка. Вядома, калі ласка, пачакайце. 10-4, прыём. Наступае момант вагання. Агністы. Ён прыняў нашы пазыўны новы. Так. Давайте грошы паспытаем. Мы вытрымаем, усё ў парадку. Я не бачу варыянтаў са зброі, так што мы не можам яму праўду сказаць. Фінансавая дапамога. 10-4 зразумеў, не вырашаю такіх пытанняў, але чаго ён зноў хоча? Просіць грошы. Это нейкія халеры жарты? Мне не здаецца так. Не давай нічога гэтаму праклятаму, ён усё роўна ўсё прап'е. Ну, добра. Аператор зноў звяртаецца да цябе. Няма згоды на дадатковыя сродкі, прыём. Так. Гэта мае вырашальнае значэнне для расследавання, каб вы далі мне больш грошай. Нагадваю, у нас так грошай няма на той, каб паспаць. Ужо палова дня прайшла. 12:20. Нам грошыкі патрэбны. Кажа, што яму гэта патрэбна для расследавання. Зламанага грошыка ён не атрымае. Скажы яму так. Просьба адхілена, прыём. Нічога не працуе, наш паўзмрок. Блін. Дайце-ка мне трошки гук на... Не, у меня гэтыя самыя паведамленні яшчэ ўключаны. Прыходзяць мне тут. Момант, ёсць. Ну добра, нічога не працуе. Добра, зразумеў, не будзе сродкаў. 10:10, спыняем трансляцыю. Адключыліся. Добра, трэба ўключыць фары. Уключае падагравальнік паліва, чакае хвілінку, дастае ключы і кажа: у парадку, гатова. Пераверну ключык, прагарну ключык, а ты націсні кнопку «Пуск двигуна». Окей. Запуск рухавіка. Тут побач з падагравальнікам. Вось, націснуць пуск рухавіка. Приборная панель свяціцца оранжевым ззяннем. Стрэлка тахометра падскоквае, а мотор попры скінема пракідваецца з невялікім буркатаннем. Націснуць кнопку з надпісам «Фара». Святло разварочваецца з ціхага клацання і залівае зямлю перад машынай электрычным ззяннем. Гатова. Калі скончыце, я адключу яго дыстанцыйна. Цяпер нам трэба стаць перад транспартным сродкам. Добра. Калі трымаеш за шчэпку свайго нататніка ў прамяні святла ад лямпы, з'яўляецца бліскучая галаграма, сетка вуліцы, жылля вялікай ракі. Ахоплівае цябе знаёмае пачуццё. Вось ён, заходні Равашоль. У голасе лейтенанта гучыць нотка гонару. Вакол краёў вадзянога знака відаць дзесяткі, не, сотні мікраперфарацый. Паглядзі на мікатлівую сетку вуліц. На квадратным вадзяным знаку змешчаны лагатып МОР. Зноў жа. Будзе, у беларускім перакладзе будзе РГМ, Равашольская грамадзянская міліцыя. Але зараз пакуль МОР яшчэ ад аўтаматычнага шмат дзе і, ну, як ёсць. Аднак гэта не перашкоджвае распазнаванню найбольшых артэрый Равашолю. Яны блішчаць у святле лямпаў кінемы. Хвілінку азірнуцца навокал. Нейкі пацук нахабна прабягае побач і знікае сярод грузавікоў. Дальжа не чуваць дзіцячы крык, а потым жаночая лаянка, не цішэйшая за папярэдні плач. Пасярод разбуранай плошчы, у ледзь бачным удзень святловым конусе, стаяць два мужчыны, адзін худы, другі статны. Абодва выступаюць на сцэне горада, але толькі адзін памятае сваю ролю. Мартинеза. Уздыхае праз нос. Дзе мы на гэтай карце паказаць на план?
Дозвольте мне зірнуть. Бярэ на момант нататнік і прыглядаецца да яго. Right here. Тут, гаворыць ён, паказваючы пальцам месца ў верхняй частцы карты. Фрагмент узбярэжжа, які ўваходзіць у велізарны акіян. Так, выглядае прыемна. It Не, does not. не выглядае. Адзначае лейтенант без аптымізму. Окей, There are many of паглядзець them. на гэтыя перфарацыі. Іх шмат, яны падзелены на 3 асобныя шэрагі. Падлічыць асобныя радкі. First row, У першым радзе 18 кропак. Нядрэнна. bad for what? Але што You don't even неблага know для what it чаго? means yet. Ты яшчэ не ведаеш, што гэта азначае. А ў The наступным радку next is the наступны longest. з'яўляецца самым Runs доўгім. all the way around. Акружае ўвесь перыметр і нават And then больш. some. Палічыць кожную асобна. You count 216. Мы мараль сабе аднавілі. Ты налічыў 216 перфарацый. Думка пра гэтую ладную вялікую колькасць напомняе тебе гонарам, хаця ты дакладна не ведаеш чаму. Апошні радок? Апошні шэраг мае 3 перфарацыі. 3? Толькі столькі? That's it. Толькі столькі. Угу. Што азначаюць гэтыя ўсе адтуліны? Паказаць яму адтуліны на водзяным Those are знаку. perforations. Гэта перфарацыі, гэта запіс твоей службы ў мора. Officer of the Ну, RCM. They are your РГМ. statistics, Гэта твоя статыстыка на сённяшні дзень. Я павінен быў здагадацца, што ты яе вядзеш, многія функцыянеры так робяць. Давай зірнем. Let's take a look. Alpha male officers Это значыць, were шматлікія proud of афіцеры, their альфа-самцы, ганарлівыя сваімі It's вынікамі, meant, гэта робяць. son, here is where we draw your life performance. Сынок, ацэнім яшчэ раз твоje жыццёвыя дасягненні. Спадзяюся, што яны добрыя. The first row represents Першы радок гэта years гады of службы. service. 18 гадоў? 15 years. Добра, зусім нядрэнна. Што ты рабіў перш чым пайшоў валаціўнікам? Што? Валанцёрам. Пачакай, я раблю гэта ўжо 18 гадоў? That's what it says. I Выглядае might так. guess even longer based on your age. Давайте, What did you зноў do жа, all those вам же там blissful не years хадзяра, of не your бачна. youth? Давайте спіс лідараў. Лідары нашыя. Дарэчы, нагадываю, мы ў пятніцу правялі у нас звычайны пятнічны стрым, які мы абіраем лідара і гуляем у гэтую гульню, якая была абрана агульным галасаванні, у агульным галасаванні. І яшчэ ў пятніцу наступная рэч адбылася. Я пакрыху спрабую увесці, ну, такое не ўпэўнены дакладна, як яно будзе далей працаваць, але гэта ўжо другі раз, калі мы абралі рандомную гульню з нашага спіса галасавання, і на гэты раз гэта была Chicken Police. Яе мы будзем гуляць у аўторак. Гэта будзе паўнавартасны, як пятнічны стрым, толькі ў іншы дзень, скажем так. Гэта будзе ў аўторак адбывацца, то бок заўтра. Так што заўтра мы гуляем у Chicken Police. Так. Мегазірка. Угу. Мегастар. На то і выглядае. Судзячы па твайму узросце, я думаў, што іх было больш. А што ты рабіў на працягу ўсіх гадоў сваёй блажэннай маладосці? Піў як мегазорка. Першы варыянт. Я вандраваў, другі варыянт. Я вандраваў па свеце, распавядаючы блудніцам і хлусам пра надыходзячы канец. Засталося 9855 дзён. А трэці варыянт. Верагодна, у мяне была нейкая нудная праца ў офісе, як і ва ўсіх астатніх. Чвёртае, у мяне такое ўражанне, што я проста ўвесь час прасіў усіх прабачэння. Пятае. Насамрэч думаю, што ў мяне хоць было слабое ўяўленне. І ведаеце, што гэта будзе зараз галасаванне. Усяго 15 секунд на тое, каб вырашыць, ці пілі мы як мегазорка, ці мы апакаліптычны коп. Магчыма, проста нудны, нецікавы коп дагэтуль. Магчыма, мы просто пыталі ў ўсіх прабачэння, і я нават не дагаварыў на варыянты. Мы апакаліптычны коп, я так разумею. Я вандраваў па свеце, распавядаючы блудніцам і хлусам пра надыходзячы канец. Засталося 9855 дзён. Выдатна, рада, што вы далучыліся да нас. Кім такі нахрен цябе адбіты. Цяжка зарабляць на прароцтве канца. Пераходзім далей, добра? Наступны радок, той, які цягнецца да канца, гэта колькасць закрытых спраў. Закрытых значыць завершана. Давайте паглядзім, колькі іх у вас. Больш за 200? Калі дакладна кажучы, 216. Так, паручнік ківае галавой з відавочнай павагай. Гэта даволі шмат, нават як для кагосьці, для таго, хто служыць амаль 2 дзесяцігоддзя. Звычайна закрыццё больш за 10 спраў у год забяспечвае месца ў 90% усіх супрацоўнікаў Міністэрства абароны. 10 спраў у год, і гэта самае, мы атрымліваецца ў топ-10 ужо трапляем.
Так? Чекайте-ка. You clear more than 10 cases a year. Ну так, атрымліваецца сярод усіх афіцэраў, калі вы працуеце, і вы хаця б 10 спраў у год закрываеце, а гэта атрымліваецца менш за справу у месяц, так? То атрымліваецца вы ўжо ў топ-10% усіх супрацоўнікаў Міністэрства абароны. Міністэрства абароны? RCM, гэта ў нас як яно? Рывашэўская грамадзянская міліцыя. Вось. Атрымліваецца, што ў прынцыпе 200 гэта... Ну, ў прынцыпе, так, няблага. Вельмі няблага, вельмі няблага. Бачыш, кім? Я казаў, што я суперзорка ў міліцыі. Гэта першы варыянт. А другі, я ў гэтым быў добры. Заўсёды нейкае суцяшэнне. А гэта апошняя лічба. Трэцяе, сумняваюся, што калі-небудзь зноў стануся зноў кімсьці такім. А гэта апошняя лічба. Давайте так, мы суперзорка, не забываемся. Call it what you want. Называй гэта як хочаш. Ты быў каштоўным удзельнікам калектыву свайго пастарунку. Now, let's look А at цяпер the давай action. праверым апошні радок. Right. Так, гэта колькасць пацверджаных забойстваў. У гэтым радку ў цябе дакладна 3 праколы. 3. Confirmed kill. Пацверджаныя That забойствы. sounds pretty Гэта гучыць вельмі дрэнна. Лягчэй было бы гэта прыняць, калі б ты выпіў. Першы варыянт, дык значыць, я забойца. Другі варыянт. Шчыра кажучы, я чакаў вышэйшай лічбы. Трэці, гэта не занадта шмат. Чацвёрты, ці гэта добры момант, каб ураніць кроплю за памерлых. Давайце галасаванне. Якае наше стаўленне да таго, што мы забілі 3 чалавек? Мы сапраўды, мы гэты самы маньяк-коп? Усе 3 разы намагаўся, так не, гэта ўжо пацверджанае забойство. Мы пацвердзілі, што мы іх забілі. Калі мы 3 разы самі сябе забілі, я не ведаю, як мы столькі напрацавалі. Так. Шчыра кажучы, я чакаў вышэйшай For an лічбы. RCM officer, Як для супрацоўніка RCM, асабліва з 41-га аддзялення, якое знаходзіцца ў раёне Джемрок, гэта хутчэй невялікая колькасць. У станоўчым сэнсе гэтага слова. Некаторыя супрацоўнікі ставяцца да колькасці забойстваў як да выніку нейкай жудаснай гульні. Калі яму даецца развязаць нейкую справу, то звычайна выключна выпадкова. Адразу відаць, што парушнік не мае пра гэтых супрацоўнікаў занадта высокай думкі. Але відавочна, што ты прынамсі быў адным з тых добрых. Мы павінны радавацца гэтым. He's sincerely glad you're not a scary. Шчыра яго радуе, што ты не злавесны забойца. І яму палягчэла. Зразумела, што ты пры гэтым кампетэнтны. Так. А ты калі-небудзь кагось-небудзь забіў? Кім? Другое, як спраўляцца са стрэсам? Трэцяе, дзякуй табе, скончыць. Давайте спытаем, ці забіваў ён. Yes. Так, адказвае ён, але не ўдаецца ў падрабязнасці. Як спраўляцца са стрэсам? Як ты спраўляешся са стрэсам? Everyone has their own Кожны way спраўляецца of па-свойму. Адны больш Some more эфектыўныя, effective, або больш some more аўтадэструктыўна, чым іншае. Адказвае ён, паглядаючы на цябе значна. Personally, Мне I find дапамагаюць it хобі. to pick up a few hobbies. Напрыклад. All this and that. О, нічога такога, давайте зараз не будзем пра гэта размаўляць. Можа, мне варта знайсці сабе хобі? Anything's better than Усё an лепш, чым idle знішчэнне сябе drugs наркотыкамі and альбо алкаголем. Окей. The lieutenant nods. Ну добра, пайшлі. Right. I'll go turn off the Добра. lights. Я просто выключу святло. Зображаю, ён націскае кнопку пульта на You ключі. can now see your statistics on your journal page to the right of the task description. Угу. На странцы дзённіка можна зараз прагледзець нашу статыстыку. Блін. Развалілася трошки. Профіль для супрацоўніка і вось наслаиваецца. Я пакіну сабе скриншотик. Няхай будзе ляжаць, каб не забыць. Я яшчэ у нотаткі сабе дадам. Так. Это хутчэй, ну, гэта зноў жа, гэта могуць быць шрифты, але яшчэ ёсць такая справа. Шрифты не шрифты, але ж усё ж такі там ёсць памеры, куды устаўляецца тэкст, ну, то бок, куды ён канкрэтна ставіцца. І гэтыя памеры могуць адрознівацца трошкі ў розных мовах. І тут трэба, мне падаецца, гэта часткова праблема. Нудны гліняны дэтэктыў, зараз мы да гэтага вернемся. Нудны, ну так, там.
Я насамрэч гляджу не на назвы гэтая канкрэтна. Назвы-то добра, але гэта самае. Вось тут зверху самая кабзда. Профіль супрацоўніка, імя невядомае, ступень невядомая. Вось яны ламаюцца. Жаласны мянтоўца. Так, зараз. Статыстыка копа. Дрэнна чытаецца. Так, адзначу, няхай будзе. Так. Фашыст, камуніст. Мы трошкі камуніст. У які момант мы... мы ж там пажартавалі наконт Краса Мазова і мы трошкі камуніст у выніку. Ультраліберал адначасова. Добры кепскі коп трошкі. Забіты. Забойства ўсяго. Забойства людзей. Тут яно не забіты, а забойства людзей есть. Так. Вырашаныя справы. 216 гады службы, 18 гадоў. Яно неяк альбо карацей перакласці, альбо зменшыць проста шрифт канкрэтна ў гэтым месцы. Суперзорка, так. Ну, яно ўсё наслаецца. Мне падаецца, трэба проста змяншаць яно. Усё проста ўзяць і зменшыць ўсё ў гэтым моманце дакладна. І вось нешта з гэтым зарабіць. Ну, добра, паглядзім. Адзначым сабе, бо там прыйдзецца яго выправляць. Я думаю, можна будзе ў вас это гульні знайсці, дзе канкрэтна адказ за вось гэтую секцыю справа. І канкрэтна яе проста падзамяніць, каб яна памеры падыходзілі. Таму што шрифты ўжо ў прынцыпе падыходзячыя. Вось. Астатняе гэта ўжо рэдактура ў інтэрфейсе. Якось, напрыклад, галоўнае меню, як я ўжо казаў, знайшоў, дзе галоўнае меню змяняць памеры шрифтоў канкрэтна для меню галоўнага. Але ж там, калі выставіць так же самае, як у ангельскай, то яно проста фразы гэта не ўлезуць. Прыйдзецца падбіраць проста рукамі. Ну, раз у нас ўсё ёсць, то давайте захаваемся і будзем аглядаць труп. Труп аглядаць гэта доўга, гэта літаральна доўгая сцэна. Мы тут з ім наразмаўляемся зараз. Давайте, трываласць легендарная. Не дапамагло, з аміякам толькі горш. Спалучэнне выклікае ў цябе слёзы на вачах. Табе атрымоўваецца стрымаць ваніты адзін раз. Але другі ўжо не вельмі, і яно там знікла. Ау. Але другі ўжо не вельмі. Калі скончыш ванітаваць, шчокі ў цябе мокрыя ад слёз. Так, аміяк, аднак, не дапамог. Толькі ён не аміяк, ён жа амонія, гэта нашатыр. Нашатыр не дапамог. Нават вецер у гэты момант, адказвае паручнік, адчуваеш, як ён рытмічным пляскае цябе па спіне. Я бачыў моцных хлопцаў, якія ванітавалі цэлымі гадзінамі. Твая сітуацыя ў гэтым горшая. Для цябе сітуацыя больш складаная. Так, спыненне алкаголю? Недахоп алкаголю значна ускладняе табе захаванне кантролю. Таму што мы не бухаем. Так. Так, займіся гэтым без мяне. Так, чаму я не магу сябе стрымаць, калі ўсё жыццё быў копам? Бачыў капітанаў, якія рыгалі як каты. З часам нічога не лепш. Да гэтай пахі немагчыма прывыкнуць. Кожны панядзелак, дзень з трупам, рыгаеш, вядзеш расследаванне, рыгаеш. Папярэдняя аўтапсія, рыгаеш. Упаковваеш труп, адчуваеш, што ён зноў пацяпвае. Ну, па тыпу штурхае цябе па спіне. Пазней вяртаешся на пастарунак, і цябе рве на па дарозе, калі ты не закрыеш мяшок з трупам дастаткова шчыльна. Здаецца, з табой усё ў парадку. Здаецца, я ўжо страціў свой нюх. Увогуле дрэнна. Што цікава, у папярэдні раз мы спакойна, мы як бы вытрымалі гэта. Але мы гулялі за, нагадаю, чуллівага такога бодибілдера качка, так што было не праблема, але вось тут у нас складанасць. Здаецца, я страціў нюх, даходзіць момант маўчання. Хлусня для твайго добра. Адсутнасць пахмелля таксама дапамагае. Ці не можам мы зрабіць нешта іншае? Мне б хацелася пакуль заняцца чымсьці іншым. Гэта, напэўна, добрая ідэя. Мы цягнем думкі чымсьці іншым. Але першым гэта зрабіць, забірае сваю руку з вашай спіны і глядзіць вам прама ў вочы. Ты мусіш прывесці ў парадак бязладдзе ў сваёй галаве. Блін.
зараз будзе ачмурэнная херня, карацей, там ёсць думка такая ўвольная. Ён сказаў нам па-ангельску зараз, табе патрэбна get your shit together, па тыпу збяры сваё гаўно, ну, збярыся. Вось. І там ёсць у сярод думак тую, якую я не ведаю, дарэчы, насамрэч, як яна зараз гучыць у перакладзе, але яна кабзда якая складаная, таму што там думка называецца волуметрычны сціскатель гаўна, ну, то бок тая, якая дазваляе сабраць гаўно разам, скажем так. Вось. Добра. We should go talk to the locals. Аб'ёмны прыбіральнік лайна, як он, волуметрик щит кампрэсар. Ну вось тут, блин, тут вельмі важна. Ён такі, збярыся. І мы такія, у нас ёсць думка на поўнае збіранне. Так, мы павінны пагаварыць з мясцовымі, знайсці нейкі іншы занятак да змены кірунку ветру. Зараз тут цяжка вытрымаць. You've gained a thought. When this dialogue is over, go to your thought cabinet and internalize. Give it half an Добра. hour. Get yourself together. Then come back. Добра, нам трэба прадумаць гэтую думку, сабрацца, і мы зможам паспрабаваць яшчэ раз. Дзе ён? Дарэчы, вось, у нас дадалася кнопачка засвоіць. Яна ўжо перакладзена, і гэта будзе таксама у новай версіі. Аб'ёмны перабіральнік лайна. Няма часовай прэміі ад аналізу, 30 хвілін усяго патрэбна. Гаўно ў твоёй галаве не упарадкаванае. Гэта недастойна паліцэйскай і чалавечай істоты. Павінна быць наадварот. Ты павінен яго ўпарадкаваць. Скарыстаць на невялікай прасторы. Што? Скарыстаць на невялікай прасторы? Сціснуць у невялікай прасторы. Каб дасягнуць прыстойнага ўзроўню сціскання гаўна, сцісні ягадзіцы, напрыклад, на 30 хвілін. Падобна... Што? І прыкладна тое ж самае з тваімі паўсферамі твайго мозгу. Размаўляць з людзьмі, можа, гэта табе неяк дапаможа. Добра. Дарэчы, у нас ёсць яшчэ месца для думак, так? Незразумелы феміністкі парадак дня. Часовая прэмія за аналіз. +2 аўтарытэрата, калі супернік гэта мужчына. Ага. Добра. Доўгая самотная дарога дадому. Часовая прэмія за аналіз. +1 да энцыклапедіі. Вяртанне памяці пра падзеі. 6 гадзін патрэбна. Давайте вось гэта аўтарытэты яшчэ дадзім сабе. Оп. А месца ў нас больше і няма, так? Нам патрэбна гэтае адчыняць яшчэ. Каб іх адкрыць, нам патрэбны пункты ведаў. Мы суперзорка феміністка. Так. Прафесіянальная. Так, ну раз нам паўгадзінкі патрэбна думкі пазбіраць, гаўно сваё пазбіраць разам. Давайте тады... Мы можам у Куна спытаць. Наконт гэтых прадметаў у кантэйнеры. Чаму там былі рэчы ахвяры. Так, я хочу яшчэ раз паговорыць з табой пра цела, Куна. Так. Што з ім? Так, бла-бла-бла. Пра гэта пазней. У меня есть больше пытаний адносна месца злачынства. Так, кажу, што Куна, што табе гэта нахер... Так. Што табе ад яго нахрен патрэбна? У сметніцы было адзенне забітага, паказаць яму кантэйнеры. Як яно там апынулася? Мы нават не маем пра гэта ніякае ўяўлення. Такія рэчы ніжэй яго годнасці. Мне трэба ведаць, гэта можа быць следу расследавання. Хтосьці мог замятаць сляды на месцы злачынства. Слухай, перарывае цябе. Куна пляваць на гэтую лухту. Але слухай, Куна бачыў, што ты там разрабіў. Пагружэнне ў сметніцу, жаласная справа. Куна можа табе зладзіць крутыя шмоткі. Такія жа дзеджы, як і на Куна. Хваліцца, паказваючы на свае штаны. Твой памер, добрая цана, 500 рэалаў. Хвілінчку, я пытаўся цябе, што здарылася з ягонымі штанамі. Ты мусіў бачыць, як яны дзесьці тут валяюцца. Слухай, Куна не бачыў, каб нешта валялася. Апроч гэта, якая вісіць... Што? Акрамя гэтага твіч, які вісіць там, паказвае на труп. Дык што? Ці ты зацікаўлены ў спартовым адзенні, ці не, дзедок? Лейтенант усё яшчэ маўчыць, але выраз яго на твару ясна і выразна пагаворыць. А я ж казаў. Так.
можна пайсці у размову далей. Давайте, што далей будзе? Ну добра, скажы мне, што такого цудоўнага ў гэтых штанах? Свіння, гэта ж мадулярная фаун. Плавнае працэсаванне, выдатнае... Што? А, окей. Гарадскія... Што? Блін, аўтаматычна перакладку на гэта капзда. Так, зробленыя ў міравой навукоўцамі. Штанышныя навукоўцы. Окей. Павер, табе яны патрэбныя, гэтыя штаны. Запэўнівае ён, расшпіліваючы куртку, каб паказаць табе штаны, упакаваныя ў фолію. Яны графітава-чорныя, выглядаюць як новыя. These could drastically Яны могуць значна палепшыць вашы шансы выжывання ў гарадскіх джунглях. coach physical instrument. Трэнер цела як інструмент, цела як інструмент, карацей. Цела як інструмент ухваляе гэты выбар штаноў. У іх можна рухацца на што? Яны... They are tartan ready. Што такое tartan? Я не ведаю, што такое тартан. Яно на ангельскай тартан, і у польскай хутчэй за ўсё было тартан, і вось мы атрымалі тартан тут. They would also make Ён таксама зробіць з сябе ідыёта. Ага. Можна выглядаць як ідыёт, але пры гэтым нашы две думкі зацікаўлены ў гэтым. Так, магчыма, я буду зацікаўлены гэтымі нагавіцамі. Паговорым... Так, пачакай. Давай паговорым пра гэта пазней. Добра, дружок. Яго твар асвятляецца. Бізнес круціцца. Не рабі справу з парасюком, Куна. Ён цябе абяцае ўсю касу. Што? Ён збіраецца скрасці ўсе твае грошы, Куна. Як бачыш, Куна ківае галавой у бок агароджа. Куна і Сі, Кунае за. Табе не давяраюць, а без даверу нельга весці справы. Так, добра, паказаць яму кубак. Што, бляха, кубак у смеці? Ты зноў размаўляеш пра гэтае чортавае адзенне? Так. 4 варыянты адказа. Так, ці мае гэты расійскі кубак да гэтага нейкае дачыненне? Другое. Так, ці мае гэты дзейсны вобраз паўднёва-самарскага мужчыны да гэтага нейкае дачыненне? Так, ці мілы, але моцна залежны ад гістарычнага кантэксту кубак мае з гэтым нейкае дачыненне. Чацвёртае. Насамрэч размова на гэтую тэму не з'яўляецца для мяне комфортна. Давай крыху вернемся назад. Давайте галасаванне. Як мы ставімся да гэтага кубачка? Ён мілы, але моцна залежны ад гістарычнага кантэксту кубак, расійскі кубак, альбо дзейсны вобраз паўднёва-самарскага мужчыны на кубку. Трэба вызначыць, мы расіст ці не. Так, галасаванне скончылася. Так, расійскі кубак мае да гэтага нейкае дачыненне? Так, Куна бачыць, да чаго гэта ідзе. У Куна хуткі мозг. Шапчае ён узбуджана. Вы, свінні, шукаеце хрен ад кубка, бо гэта таксама хрен... Што? А ты макфакер. У арыгінале ну, по типу ёлупу, якому належыць гэты кубок. Таму што ён хутчэй за ўсё той же самы, хто мае да адзення дачынення. Кунаса не чуе яго. Так, дакладна пра гэта я і кажу, Куна. Нехта заметаў сляды за месца злачынства, частку з іх выкінулі. О, халеры, але гэта ж напружана, маўчыць на момант уздумення. Хтосьці наведвае падвал для забітых. Што? Колькі хто ад кубка скончыць прыкаваным да батарэі? Ё-маё! Арыгінал лепей прачытаю. Ага. Карцён кажа, што мы, магчыма, прывяжам, ну, дрэнна астанецца з тым, хто каму належыць гэты кубачак. The kid may have something there. He's already come up with an interrogation technique. А дзіцёта не такое ўж і дурное, а нават адразу прыдумаў тэхніку допыту. Куна не ведае, хто там паставіў гэтае гаўно. Я нават калі б ведаў, то нічога не выдаў бы, але калі даведаешся, то можа... Кажаш яму? Ён цікавы. Яму падабаецца складаць рэчы ў лагічнае цэлае. Перастань зрабіць сабе свінню, Куна. Яны спрабуюць зрабіць сабе даносчыка. Чапіць яшчэ больш подла, моцна, чым раней. А чапіцеся ад майго Куна.
Ну і далей Twitch. Так, Куна адскокує. Забирай свою сраную свинятину. Куна не любить, коли його бачить з ментами. Роби свою і звалює з вашей Куна. Добре. Мені подається, ми там... А, думку ми ще не скончили. Скільки часу пройшло? Прибирання говна. 20 хвилин зосталося, ще треба обдумувати. Добре, так коли-небудь здимався по гэтай лесіці? Ти бачив гэтую херню, кричить ён. Хочаш, каб Куна памёр? То бок, на твою думку, на яе немагчыма ўздысці. Адкуль гэта знаць Куна, чорт возьми? Куна не нейкі там хранічны акрабат. The lieutenant takes Паручнік some time записывае to нешта ў сваім explain нататніку. Гэта пастка Куна. Не залазь на яе Куна. Ладно. Конечно, іншая. Добра. Нахрен яго. У нас ёсць один пункт для таго, каб падняць узровень. Што б нам падняць такое? Трываласць, парог болю, электрахімія, дрыжыкі, змрок, асваенне. Блин. Ну у нас мы ўжо паднялі нашу мораль. Сила волі у нас ужо максімальная. Ну, літаральна. У нас ёсць один пункт быў увогуле ў нашай псіхеі, так? І ўсё мае па аднаму пункту. Але ёсць один нюанс тут. Што мы можам укідваць у гэтай навыкі роўна столькі, колькі у нас узроўню ў базавай характарыстыкі. Базавую характарыстыку я змяніць не магу. Я яку пачатку абраў, так і абраў. То бок у выніку, один пункт базава, з таго, як мы стварылі персонажа, один пункт мы дадалі за ўзровень. І больш мы не можам. У выніку толькі 2 пункта, і наша мараль вышэй не пойдзе нават. Так што, ў прынцыпе, наша псіхіка ўсё на гэтым. Можам паспрабаваць нешта... Альбо... Тут, ведаеце, два варыянты ёсць. А чаму тут int 1? О, халера. Я ў тэкст запакаваў вам... Блин, няўжо? Адкуль яно вылезла? Я ж выпраўляў гэта. Ладно, я так что... Добра, што заўважыў. Так, у нас int 1 гэта вылезла. Яшчэ раз. Халера. А як яно прасачылася? Я ж, мне пытаецца, выдаляў ужо. Ну ладно. Раз такая справа, я прыберу перад тым, як запакаваць сёння. А, яно ўжо запакавана. Ну, нормально. Я не думаю, што гэта адкладзе нам сёння выкладванне на Nexus Mods, але просто, што, я думаю, я ўжо пазбавіўся да этой халеры. Я яшчэ тады розуму шукаў. Вось гэты надпіс, які не адлюстроўваецца, я шукаў яго сярод усіх радкоў у тэксце. На жаль, так і не знайшоў, чаму ён вось такі, як выглядае. Спадзяюся, што атрымаецца потым знайсці. Так, у нас даволі моцны інтэлект. У нас даволі моцны целасклад. Давайте маторыку можа развіваць. Хуткасць рэакцыя. Так. Хуткія пальцы. Успрыманне. Давайте успрыманне, каб заўважаць больш рэчаў. Альбо мы можам сабе вызваліць яшчэ один пункт на думкі. Давайте пункт на думкі возьмем. Гэтыя думкі могуць даваць значна большыя бонусы, чым базавыя вось гэтыя характарыстыкі. Я вызваліў одну, і зараз мы возьмем доўгую самотную дарогу дадому. Яна дасць нам бонус падчас аналізу, пакуль мы будзем гэта прадумваць на працягу 6 гадзін, а потым можа даць нейкі результат яшчэ. Так. На героі 3 Армагеддон за конфлікт справляецца 1000. Дарэчы, трэба зазірнуць, што ў нас у спісе лідараў. Так. У нас у спісе лідараў на першым месцы Mass Effect 2 за злачынца, на другім месцы Герой Мяча і Магіі 4, на трэцім Disco Elysium, на чацвёртым Hearts of Iron, на пятым Моц і Магія 9. У прынцыпе, гэта наш топ-5. Недалёка ад топа 5, насамрэч вельмі блізка знаходзіцца The Medium, Mass Effect Andromeda, ну і астатнія трошкі ўжо значна нізей. Я ўмею размаўляць. Герой 3 Armageddon за конфлікт, дарэчы, 19600. Пакрыху прасоўваецца ў топ. Так, добранька. У нас ёсць думка гэтая збіраецца. Усё яшчэ 19 хвілін патрэбна. То пакінем адзенне ў сметніку. Трэба да гарта схадзіць.
набыць штаны фаун ад куна. Ну, гэта халера з імі. Так. Знайсці алкаголь, аглядзець цела хэра. Нам трэба грошы зарабіць неяк. Я не памятаю, дзе у гэтай гульне я дзесьці ў гэтай гульне можна сабраць пакет. Літаральна, просто у які можна бутэлькі складваць. З гэтымі бутэлькамі я магу трошкі зарабіць. Добренько. Давайте захаваемся. Каб дакладна у нас было захаванне. Я часцей і часцей пачынаю захоўвацца. Пытанне ў тым, ці паспею я загнаць яе ў топ да таго, як я перайду на вяшчанне ў 12:00. Шчыра не ўпэўнены. Вельмі стары фонтан, вада з яго ўжо не цячэ, затое з яго расце дрэва. Справа ў тым, што перанос хутчэй за ўсё будзе пачынаючы з 17-го. А гэта значыць, што гэта літаральна панядзелак наступнага тыдню. Магчыма, літаральна яно будзе адбудзецца ў панядзелак. Так што мы вельмі блізка да таго моманту, калі я перанесу стрымы на раніцу. Так, пачаткі без пальцаў. А у нас ёсць альтэрнатывы яшчэ? Гэта мае першыя пачаткі? Альбо няма, пачакайце-ка. Дзе яна там? Левая рука. А куды яно ідзе? Вось пачаткі ў літаральным месцы. Ну. Правай кнопкай мышы. Усё. Знайшоў. +1 да электрахіміі. Мне пакет патрэбны. Мяшочак. Шлюз не працуе да серады. 7:15 ранку. Добрый день, спадары паліцейскія. Ля шлюза стаіць нізкарослы мужчына і рэжа тоўстыя лусты з салямі старым паляўнічым ножом. Ён уважліва глядзіць на мужчыну, які апынуўся ў пасцы з другога боку загароды. І на велізарны білборд, які ўпаў у канал паміж імі. Ён выглядае няволеным? Расслабленым. Хоць магутная будова і нож у руцэ маглі б гэта адмаўляць, гэта мужчына рэдка, калі наогул звяртаецца да фізічнага запужвання. Рэальна да фізічнага запалохвання. Па чарзе, што вы тут робіце, мужчына, пры шлюзе? Мой сябар, мяснік Бары, затрымаўся на другім баку плаціны. Я складаю яму кампанію і ем яго салямі. Кутком вока ты бачыш мужчыну ў жоўтай кашулі і шэрым камбінезоне, які махае рукой у тваім кірунку з другога боку канала. Ён выглядае засмучаным з-за затору каля шлюзу, а таксама з-за салямі. Вельмі добрае. Ці магу я чымсьці дапамагчы, пане Улада, афіцэр? Мужчына, які стаіць каля шлюза, знімае скурку з адрэзаная кавалка салямі і адкусвае ад яго значны кавалак. Так. Ведаеш, што выклікала гэта разбурэнне, паказаць знішчаны білборд у канале? Я не бачыў гэтага на ўласныя вочы, але на гэтай дошцы відаць нешта, што нагадвае сляды ад шын. Дзіўна, ці не так? Але з іншага боку, у Рывашолі не бракуе адважных кіроўцаў. Вялікая шкода, што трэба больш за год. Што? Вельмі шкада, што патрэбна больш за год, каб тут што-небудзь адрамантаваць, асабліва ў выпадку шлюза. На таго часу астатняя частка ўзбярэжжа адрэзаная. Ці ведаеце вы, што далей на беразе? Ёсць там рыбалоўная вёска, пакінуты рыбны рынак, дзіўная царква, вернікі за яе маюць мала карысці, заўсёды нешта. Што? On much used to the congregation though. Выглядае, што з імі нешта не так, азначае ён задумаўшыся на хвіліну. І гэта, у прынцыпе, ўсё. Рэшта толькі руіны пасля бомбавання. І можна мне, калі ласка, трошкі салямі? Зразумела, адказвае, адрезае лусту салямі. Гаспадар таксама хоча, афіцэр? Звяртаецца да лейтенанта. Лейтенант задумваецца на момант прапановы, пасля чаго вырашае яе прыняць. Чаму бы не, адказвае ён. Бере кавалак салямі, прапанаваны мужчынам, і адкусвае кавалак. Добра, да пабачэння. Я думаю, тому чалавеку вельмі не спадабаецца гэта. Яго салямі ядуць.
О, там нешта ляжыць. Ламар трое, хуткія грошы на хуткія часы. Дарэмі заўсёды прыемна, так. І... Блін, знайсці бы гэтую самую, літаральна. Пакет бы, бо грошай не хапае. Ламбард. Это нейкая машина, састарэлая касавая скрыня? Апарат хутчэй за ўсё касавы. Без жанчын, на таблічцы напісана проста Day. Сярод цемры разносіцца шум праектара. Галоўным чынам ваенная форма, таксама некалькі больш эксцэнтрычных строяў. Што у нас тут ёсць яшчэ? You see rows of toy soldiers. Прямо здробяць яго. Вы бачыце шэрагі цацачных Some on horseback, салдацікаў, others in якія rags, ахоўваюць астатнія others in their стараважытнасці, bright што? uniforms. All are stern and unyielding in Добра. their duty. Што стаяць на стале. Некаторыя едуць верхам на конях, іншыя носяць парваныя анучы, а яшчэ іншыя апрануты ў светла-блакітныя мундзіры, усе цвёрдыя і непахісна несуць службу. Дастане са скрыні пад столом якую-небудзь сапраўды класную фігурку можна паспрабаваць скрасці. Верагоднасць 42. Што гэта у нас? Я не ўпэўнены, тут нейкі надпіс не ўлез. І раўнаванні. Давайте-ка яго таксама ў нататкі пойдзе. Бо там альбо фразу трэба зразумець, што там напісана, і калі можна і альбо скараціць проста перакладам, альбо сядзець і памяншаць. І раўнаван. Так, я так захаваю, таму што не ведаю, што напісана. Буду шукаць потым. Так. О, блин, яшчэ паведамленне. Момант. Ёсць. Паглядзець на вершнікаў рыцараў. Big men on big Вялікія horses, мужчыны на вялікіх канях, апранутыя ў даспехі з пласцінак і трымаючыя ў руках крамянёвыя ружжы. line of enemy soldiers. Войска, якое нішчыла б лінію ворагаў у міг расплюшчваннем вока. Пакажыце рыцараў на конях. Хто гэта? Franco-Nigerian knights. Это франканігеры і рыцары, адказвае ён, гледзячы на пыльныя фігуркі ў прыцемненым святле. Калісьці яны былі для мяне вельмі важныя. Паглядзець на сінія They're not мунціры. all blue, Не ўсе фігуркі сінія, некаторыя таксама маюць залатыя плашчы і шапкі, complemented by а orange таксама trousers. аранжавыя штаны. They are Ну, variously posed, накладна шапку, так. wielding swords Ну, and капелюшы. rifles and bayonets. А таксама аранжавыя штаны. Яны стаяць у розных позах і трымаюць у руках мячы і вінтоўкі са штыкамі. Тады няма сэнсу данаціць на конфлюкс. Без мяне на гэта ніхто данаціць не будзе. Ёсць жа зноў жа, ёсць для гэтага ёсць рандомная наша круцілка. Вось, таму і з'яўляецца магчымасць як бы перамагчы ёй, нават, ну, у такім выглядзе. Угу. Ну, у любым выпадку вырашаць табе, бо, зноў жа, перанасіць стрымы я раблю лепшае, што я магу з гэтым. Вось. Магчыма, я паспрабую гэты новы расклад, і я скажу, што я так не магу, і я буду прыдумваць што-небудзь іншае таксама. Вось, але зноў жа, гэта, ну, адаптуюся пад тое, што ёсць. Я, на жаль, не на ўсё гэта ўплываю. Вось. І я не ўпэўнены зараз. Чым бліжэй набліжаецца час пераноса, як бы, новага раскладу, тым больш я не ўпэўнены ў тым, што я магу сабе дазволіць хоць нейкі фармат у гэтым сэнсе. Мяне гэта трошки пужае. Кукінстрэмы збіраюць вялікую аўдыторыю. Ну, гэта як абвясціць. А я не той, как бы суперабвяшчатель. Вось. Я там, ну, мне падаецца, будзе літаральна тая ж самая, той ж самыя людзі, якія звычайна праходзяць. Вось. Вітаю суполцы, вітаю суполцы. Пазітыўчык. Я я нырнурэм. Мне падаецца, выключна у асноўным усё залежыць ад таго, як прасоўваць гэты такі стрым. Таму што па выглядзе канкрэтна рэальна залежыць ад таго, як прасоўваць. І гэта збірае вялікую колькасць. Калі прасоўваць іх. Калі не прасоўваць, як я ні халеры не прасоўваю нідзе, амаль.
Ось, то і такі стрим буде, як звичайний, просто посиділки. Звичайний день. Там у мене немає ніяких високих чекань від його. І є у мене строй покайовки? Ні, нема. І строй каточка нема. Бачиш? Усьо, сенсу збиратися на кукін стрим нема зовсім. Добре, коли ти ўсё ж прийдеш до варіанту 3 стріми у тиждень, у суботу і неділю вечором, тоді я принаймні змогу поглядіти. Зноў жа, я не ўпэўнены. Я раблю гэтую перасоўванне, таму што гэта пакідае той же самы расклад, і мне не патрэбна нешта яшчэ нейкай камбінацыі прыдумваць, але можа з раніцы мне будзе складаней весці стрымы. Такое таксама магчыма. То бок я хутчэй за ўсё правяду нейкі час з гэтым раскладам, пагляджу, як мне будзе зручна альбо не. Котлетки могут диктовать катошки. Я ведаю, як яны будуць гатаваць котлетки. Не побачым, ніхто гэтай котлетки не побачыць. Таму што будзе схопленыя у пашчу просто адразу і унесены куды-небудзь пад гэты самы пад канапу, я не ведаю. І там кота паспрабуе яшчэ дастане адтуль. Ну, дык у мяне як є строй вампіра няма. Я ж не падрыхтаваны. Так, не ўсе фігуркі сінія, некаторыя таксама маюць за... Так, это мы чыталі? Показать на синие фигурки. Что это докладно за фигурки? Якія, пытаецца мужчына, выглядаючы з-за шкла. Салдаты раялістаў у часоў рэвалюцыі. Здаецца, мундзіры пафарбаваныя крыху занадта светлай фабрай. О, фарбай. Так, паглядзець на фігуркі ў лахмана. Салдаты з гэтага набору не павінны выглядаць уражлівымі. Некаторыя з іх маюць вінтоўкі, большасць толькі пісталеты. Некаторыя нават трымаюць лапаты і калы. Показать на фігуркі ў анучах. Ці гэта наогул салдаты? Напэўна, вы пытаецеся пра рэвалюцыянераў, так? Адказвае пытанне мужчына за шклом. Так, гэта жаўнеры. Жаўнеры рэвалюцыі. Здаецца, што іх беднасць была перабольшаная для атрымання адпаведнага эфекту. Калі паставіць іх побач з рэалістамі, іх перамога здаецца малаверагоднай. Нарнурам, я як бы згодны. Для мяне ўсё маё жыццё мне быў расклад такі, што я спачатку праца ўся з раніцы. І у мяне самы актыўны працоўны час гэта з 10 до 12. Гэта маё самае працоўнае, скажем так, час. Вось гэты 2 гадзіны прыкладна. Ну, можа з 10 до 13, 14 у залежнасці ад дня. Але гэта маё самыя такі ўдалыя ударныя моманты, і яно заўсёды так ўсё жыццё было. Для мяне працаваць увечары гэта зусім незручна. Ну, і незручна, і незвычайна. Проста я не магу ад гэтага адмовіцца ўжо. Я спрабаваў. Таму мы яшчэ апошнія 3 месяцы стрымімся па вечарах, таму што я ад гэтага спрабаваў ад гэтага пазбавіцца як мог. Зараз ужо варыянтаў не застаецца. Так. Это павінна выклікаць у людзей надзею, што нават мы можам гэта зрабіць. Першы варыянт. Другі варыянт. Гэтая процяглегласць мае супрацьлегласць мае гнітлівы характар. І слушна. Трэці варыянт. Нельга перамагчы кагорты, якія абараняюць сталіцы. Калі ласка, спытайце у майго сябра Гарты, чыю куртызанкай... Што? Так. Немагчыма перамагчы супраць кагорта тых самых. Кагорт Capital, якія сталіцы. Сталічных кагорт. Спытайце майго сябра Гарта, чыей патаскухай гэта мяне зрабіла. Я не разумею, пра што ён. Цікавы варыянт. Маглі б гэты кантраст крыху больш ёмаю. Дадаць больш нюансаў у гэты кантраст, такі як ёсць, цяжка нават забяспечыць каментаром. Я такой ніколі днём не садзіўся, у тым ліку ў студэнцтве, бо ведаў, што калі засяду, то дзень будзе страчаны. Таму гульню заўсёды ў мяне на вечар. Ну зноў жа, у мяне атрымліваецца так, што альбо вельмі позні вечар стрыміць, калі у Беларусі будзе ўжо 12, ну гэта дурнота нейкая атрымліваецца. Вось, і гэта не мне незручна, то бок, ну і хто мяне глядзець тады будзе. Вось. Таму што я, насамрэч, у пэўны момант жадаў стрымы весці днём. Вось. Таму што мае стрымы даволі такія павольныя, спакойныя.
Вось яны, я думаю, добра пад працу могуць заходзіць тым, хто можа пачаць працу. Вось. Так. Давайте першы варыянт. Нават мы можам гэта зрабіць. Магчыма. Можна паспрабаваць красці іх, але я не стану красці. Нахрен гэта. Што у нас яшчэ ёсць? A typical Martinez streetlight sits among assorted floor Ага, tables. адрэзаны вулічны ліхтар. А сярод розных падлогавых і настольных лямпаў ты таксама бачыш тыповы мартінэскі вулічны ліхтар. Пабегчы вачыма па вулічным The ліхтары. light pole Луп ліхтара быў асцярожна зрэзаны, кабеляж перароблены і падключаны да стандартнай розеткі. Святло гудзе ціха, але бесперапынна. but persistently. This would make quite a statement in your living room. У вашай сталовай яно буражвала б. Ці гэта вулічны ліхтар? Сапраўды, спадар афіцэр. Як бачыце, ён у выдатным стане. Адкуль у вас гэта? Вітаю суполцы, пінгвін. Добрый вечар. Угу. Я скажу, пінгвін, што гэта для мяне таксама, скажем так, гэта такі працэс наконт пераходу. Я перайшоў, казаць было цяжка, пакуль жонка не пачалі размаўляць. Вось. Ну, проста калі кожны дзень не з'явілася магчымасць, скажем так, практыкаваць. Таму што калі практыкі няма з кім паразмаўляць, гэта складана. Лепей за ўсё гэта знайсці кагосьці, з кім можна проста патрэніравацца. Калі зусім нікога навокал няма, а размаўляць хочацца, у мяне ёсць мая рэкамендацыя. Я ўвогуле рэкамендую гэта ўсім, хто канкрэтна ўжо ведае, як бы, гэта любой мовы датычыцца, неважна, беларуская, не беларуская. Калі у вас ёсць ужо, скажем так, слоўны запас, то бок вы можете ўжо пісаць, напрыклад, і вы можете будаваць сказы, ўжо штосьці рабіць, і вы жадаеце пачаць размаўляць, вы можете пачаць размаўляць альбо самім сабою, што складана, альбо расказваць гэта, я сваім катам расказваў, свайму кату у Менску яшчэ. Вось, я размаўляў са сваім катом, і я так пачаў на ангельскай размаўляць. Я кажу пра ангельскую. Вось зараз, гэта мой прыклад з ангельскай. Таму я ведаю гэту складанасць, калі яшчэ складана пераходзіць, вось, калі складана нешта казаць на нейкай мове, то вось ён спосаб. Фрэй не слухае, а ўжо неабходнасці няма. Я да таго моманту ўжо добра пачаў размаўляць на ангельскай і актыўна яе выкарыстоўваць. Вось, таму мне неабходнасці не патрэбна было, а з беларускай я жонкай размаўляў. І размаўляю, у прынцыпе, кожны дзень. Вось, таму гэта было, з беларускай было прасцей. Ой, з ангельскай было больш складана, таму што ў мяне, я ўжо меў даволі багаты запас, я чытаў вольна, я добра пісаў, але размаўляць я адчуваў трошкі сціснутасць такую. Ведаеце, калі ты не можаш пабудаваць нармальны сказ. І вось размова з катом, я прыхаджу проста там з працы, і ўвечары расказваю свайму кату, як у мяне прайшоў дзень. Будую сказы, вось гэта досвед будавання сказаў словамі. Гэта дапамагае зрабіць адразу две рэчы. Вы, акрамя таго, што вучыцеся складваць сказы не толькі ў тэксце з рэдактарам нейкім, так? А яшчэ гэта пэўныя нейроны. А яшчэ вы прызвычайваецеся да таго, як гучыць ваш голас на іншай мове. Вось гэтага, гэта я зноў жа пра ангельскі кажу, з беларускай трошкі прасцей, таму што як бы мова бліжэй атрымліваецца прасцей. Вось, таму такі пераход не настолькі заўважна, але вельмі карысная такая, вось, калі бярыце сабе на рэкамендацыю, калі на любой мове, карацей, вучыцеся размаўляць, то можа быць вельмі карысным. Яшчэ карысна чытаць услых, як зараз ты гульні. Вітаю, Вячеславіч. Так, гэта таксама карысна, вы прызвычаіваецеся. Тут адзінае, што калі ты чытаеш, ты толькі прызвычаешся толькі адну рэч з тых двух, якія я пісаў, вы прызвычаіваецеся толькі да таго, як гучыць канкрэтна ваш апарат моўны вучыцца казаць на гэтай мове. Таму што калі вы ўжо ведаеце, як усё працуе, вымаўляць усё яшчэ можа быць складана, і вам не натуральна атрымліваецца казаць тады. Вось. Таму атрымліваецца такая вось халера. Калі вы самі будуеце сказы, вы яшчэ ёсць такая асабістасць,
І калі вы, скажем так, карыстаецеся, ну, там, размаўляеце, так, то калі вы самі сказы будуеце, вы яшчэ будуеце іх такім чынам, як вам зручна пабудаваць сказ. Таму што калі вы літаратурную нейкую там кнігу чытаеце, то там выкарыстоўваецца шмат словаў, якія вы бы ў рэальным жыцці не выкарысталі. Вось. Вы пра іх можаце ведаць, але іх вы просто не выкарыстоўваеце. Вы ведаеце гэтае слово, вы маглі бы ім скарыстацца. Просто у нас ёсць такая звычка, што мы там у звычайных размовах просто некаторыя рэчы не кажам. Мы просто не карыстаемся гэтымі словамі. Таму што гэта незвычайна. Я зараз жыву ў Канадзе, ўжо 6-6 год пайшоў, не халер сабе. Але пасля 20-го года мы стварылі суполку беларусаў. Цяпер робім івенты розныя, каляды, гуканне вясны, купалі і гэтак далей. Жонка імкнемся гаварыць на беларускам. Бо жывём у Канадзе і фільмы, серыялы толькі на ангельскім. Ну, на беларускам можна заўсёды паглядзець. Ёсць кінакіпа, ёсць так, знічка, ёсць Анібел. Каго я яшчэ забыў? Хто можа у чатцы нагадайце, хто яшчэ што глядзіць. Вось, вельмі файна, там можна паглядзець фільмы, кавярня, вось. На гэта ўсё ведаеш. Ну тады. Не, ну зразумела, што ангельская будзе больш, калі жывеш у Канадзе, то і калі актыўна яшчэ там працуеш, размаўляеш на ангельскай, альбо на французскай, я не ведаю, у Канадзе, я так разумею, далёка не паўсюль ангельская, але і не паўсюль французская значна менш. Вось. І это я наколькі ведаю, я не спецыяліст па Канадзе. Вось, я там ніколі не быў. І так, вядома, што гэтай мовы будзе больш навокал, скажем так. І ангельскую трэба болей развіваць. Ну, тады глядзі, тут такая справа. У цябе будзе заўсёды такі пэўны канфлікт таго, што ты адначасова вучыш две мовы. Я магу гэта зразумець, таму што ў мяне польская і гэта самае, польская і беларуская. Ось. І атрымліваецца, як бы, тут яшчэ і блытае тое, што польская блізкая даволі да беларускай, і польская ў мяне развіваецца так сабе, у мяне больш развіваецца беларуская, чым польская. Дзве правінцыі франкаў. Ага. Трэба двух каточкаў. Каточкі цудоўна. Вы размаўляеце з каточкамі, настрой сабе падымаеце, расказваеце, вучыцеся, як тлумачыць ім, як справы у вас прайшлі. Вы як мінімум такім чынам падрыхтуецеся да невялічкага чату з незнаёмцамі. Ось, на калеткі адправіцца яшчэ 100, дзякуй вялікі. Так, прынеслі гэта да мяне для мадыфікацыі. Рой з гнезда. Чаму ён з гнезда? Bird's Nest Roy. Просто вось гэта месца, якім ён стаіць. Зараз. Месца, у якім стаіць гэты гандляр, ну, у ламбардзе. Ён, гэта называецца Bird's Nest. Ён як по тыпу зачынены з усіх бакоў. Я так разумею, за гэтага. Я не ўпэўнены насамрэч, гэта проста меркаванне. Просто яно гучыць дзіўна, рой з гнезда. Мы тут не для таго, каб расследаваць справу аб крадзяжы маёмасці горада, далікатна зазначае лейтенант, набліжаючыся да цябе, каб уладальнік ламбарда яго не пачуў. Ты павінен прызнаць, што ён даволі хітра яе перарабіў, абвяшчае, уважліва разглядаючы ліхтар. Колькі за гэты ліхтар? 700 рэалаў. Ух, не халеры. Гэта выдатная справа, калі мне дазволена заўважыць. Гэта выдатная, хутчэй за ўсё, добрая сделка. Так. Сабака можна размаўляць так. Цудоўны варыянт таксама. Яшчэ кампрамісны лайфхак. Размаўляць з украінцамі трасуржыкам. У Канадзе, наколькі чуў, вялікая украінская дыяспора. Магчыма. Так, трэба падняць катлеткі ў топ да пятніцы. Маіх балоў не хопіць. Трэба, каб іншыя гледачы дапамаглі. Ну, гэта ж галасаванне, так? Калі загітуеш, так, то загітуеш, а там не ўсе могуць ажадаць кукін-стрым. Дарэчы, ну, насамрэч, з катлеткамі я папярэджваў ўжо шмат разоў. З-за таго, што яны патрабуюць шмат тэхнічнай падрыхтоўкі, гэта вебкі дадаткова, ну, вебкі расставіць, падключыць усё, то кукін-стрым патрабуе значнай так падрыхтоўкі. Вось. І таму, хутчэй за ўсё, гэта адзін з рэдкіх выпадкаў, калі мы не будзем, калі нават галасаванне яны перамогуць, то хутчэй за ўсё гэта будзе зроблена ўвогуле з кадэткамі, я думаў увогуле зрабіць асабісты стрым. То бок ён будзе як не пятнічны, а вось увогуле свой дзень нейкі вечар. Пакуль я не падрыхтую, ну, таму што мне спатрэбіцца час падрыхтавацца. Вось.
абставіць кухню, вось гэта ўсё. Я не змагу гэта зрабіць за 15 хвілін перад стрымом пасля працы. Ну, гэта не 15 хвілін падрыхтоўкі. Так. A bargain? No, it's Сделка? not. Гэта ніякая не He's сделка. Ён trying to спрабуе sweep падштурхнуць us цябе into купіць piling смецця. trash. Розуму пана пазбавіла. Іх жа можна знайсці на кожным кроку. The light has undergone 3 transformations. Гэта той ліхтар быў падвергнуты 3 трансфармацыям, мадыфікацыямі. Кожная з іх, як маленькая, так і вялікая, гэта выдаткі, якія павялічваюць цану, абапірае локці на прылавак, набліжае твар да шкла. Што муваеце на ўвазе пад трансфармацыяй? Ну што ж, гаворка ідзе пра выдаткі на выдаленне і змену кабеля, тлумачыце ён, кідаючы вам позірк поўна стомленай цярплівасці. Пачакайце-ка. Але купіць гульню таксама няпроста. Ну, купіць гульню гэта ў стыме адну кнопку націснуць. Ну, глядзіце, у Тодзе шмат праглядаў. Я збіраў лайкі на Тодзевы Cooking Stream, я збіраў па ўсіх знаёмых. Я людзям, з якімі я даўно не размаўляў, пісаў, каб яны пралайкалі той пост, каб у нас быў, каб я мог паглядзець, Cooking Stream з Тодзе. І яшчэ ён паўгады, нават больш рыхтаваўся да яго. Так што, ну, глядзіце, таго стрыма чакалі ўсе даволі доўга. Ось. Таму і сабралося шмат людзей. Ну і Тодзе файна падрыхтаваўся. Я не думаю, што мне нават блізка будзе такі ўзровень, як у Тодзе. Так, дайце-ка мне момант, у мяне чатка ўпаўзла, і я не ўсё прачытаў. Так, на Dreamfall The Longest Journey адпраўляецца 100, дзякі вялікі. Так, добра. Далей глядзім. Ну што ж, гаворка ідзе пра змена кабеля. Але самая важная трансфармацыя гэта размяшчэнне маяка сярод звычайных унутраных лямпаў. Што паўплывала на яго марфалагічнае поле, маяк стаў прыдатным для выкарыстання ўнутры будынка ўсяго некалькі дзён таму. Што б гэта ні было. Добра, гэта падыдзе. Калі у нас будзе 700... Пачакайце-ка, што гэта за Мая Руш і далей развалілася? Дайце-ка я зазірну. Трэба ўвогуле праверыць увесь пераклад. Поўнасцю, я думаю, прайсціся і, ну, як аўтаматычна хутчэй за ўсё прагнаць. Таму што месцамі сустракаюцца літары, якіх няма ў беларускім алфавіце ўвогуле. І нават у большасці алфавітаў, якія мы, нахрен ведаем. Так, дайце-ка. Мая Руш. Так, гэта няма тут. У General тады. Ага, гэта літаральна халера ведае што. Там, ну, там літаральна невядомыя літары нейкія, так што не здзіўляйцеся, ўсё ў парадку, там рэальна невядомыя нейкія літары. Я гэта паўгады рыхтаваўся. Яны строі гэтыя рабілі. Яны, ну, з Эрыкай шылі строі на пакаёўкі. Так што Тодзі, падрыхтаваў, яны паўгады рыхтаваліся да Cooking Stream. Вось. Так што там да халеры працы было. Да халеры. Такіх строяў не было на Аліэкспрэсе, яны самі свае падрыхтавалі. Апрануць касцюм апердык. Гэта ж фрак цэлы, ну, хоць неяк. У мяне пінжака няма. І плашча з каўнерам. І накладных зубоў у мяне няма. Вельмі проста. Так усё гэта набыць патрэбна. Так. Добра, давайте ў яго яшчэ. Што? Вось зверху акустычная нейкая штука. Палка. Паліца з прайгравальнікамі. Прайгравальнікі на паліцы выглядаюць...
Блін. Бумбокси. Виглядають як вельми любимые і але шмат використані. Побитые, подрапанные, яны ўзіраюцца ў цябе неміраючымі вачыма гнёздаў для шпуль. Пуль? Эй. Мне мозг ламаецца на гэтым. Стаце на носочки, каб побачыць One больш. especially catches Адзін your асабліва eye. прыцягвае твою увагу. Глыбокі залатаваты бурштынавы колер, пластыка і старая ручка на версе. Класічны прайгравальнік з надпісам «Зацверджен...» Stereo 8 approved. «Зацверджены стерео 8». Just make Яна sure літаральна it так і works пракладаецца. before you buy it. Правер толькі, ці працуе перад тым, як купіць. Нам гэта пакуль не патрэбна. Давайте далей з ім паразмаўляем. It's not often that I see officers from the RCM in my pawn shop. То, дзе погоды не стрыміў, так. Але яны гатаваліся. Ну, да стрыма з гэтым самым, з пакаёўкай. Ну, костюм Джинкс. Блин, ну вы бачите, я не потягну такое. Так. What can I do for you? Чым я магу вам дапамагчы? Прабачце, мне здаецца, я вам перашкаджаю. Другое, пакруціць галовай. Шкада, як недастаткова у гэтых мясцінах аховы паліцыі. Так. Давайте другі варыянт. I haven't had any problems Асабіста ў мяне не было ніякіх праблем, але некаторыя з маіх кліентаў скардзіліся на непаслядоўнае прымяненне закону. Who Што? are your customers? Тут звычайна вашыя кліенты. Тут прасоўваюцца, тут ходзяць розныя людзі. Мясцовыя падарожнікі, людзі, якія шукаюць магчымасці, людзі, якія шукаюць сувеніры, людзі, якім смяротна нудна. Твой жарт толькі малаток зразумее. Рыкі з доты. Ну, слухай, мы бярэм, гуглім, як выглядае Рікі. Дота Рікі. Ёсць відарысы яго? Да ён плюс-мінус яшчэ апрануты. Я думаў, там ты літаральна голага персонажа мне напісаў, але не. Нармальна яшчэ выглядае. Не, так пачакай, Рыкі становіцца небачным, але ж касцюмчык і строй-то ў яго ёсць. Ну, тут нармальны строй у яго. Ну, я не ведаю, на відарысах паўсюль. Невидимы. У прынцыпе, калі пра гэта гаворка, то, ў прынцыпе, я магу проста камеру паставіць у пустой кухні і, ведаеце, толькі рукі такія з-за пліты, карацей, услепую гатаваць. Так. Як бачыце, я прапаную багаты асартымент тавараў, сярод якіх кожны можа знайсці што-небудзь для сябе. Так. Так, сапраўды недрэнны зборнік. Гэта забяспечвае мне забаўку? Ды ё-маё. Ну насамрэч мне гэта пакідае мяне без нудоты. Яго зноў прыцягнула танец святла і цяню на сцяне за тваімі плячыма. Забава? Магчыма, ён пад кайфам. Калі так, то чым? Электрахімія такая адразу. На чым ён сядзіць? Вітаю, гулец. І каточка перад камерай. Блин, калі б мне сабакі былі, то ведаеце, як... Я не ведаю, зараз уже ніхто можа так не робіць. Гэтыя відосы, дзе сабака нешта робіць рукамі. Ну, па тыпу кашулю апранаюць на сабаку, і яна чалавечымі рукамі нешта робіць. Вось гэта. Вось гэта было бы прыкалдэс. Складана, каб зда будзе. Ну, яно... Нават проста здымкі гэтага зарабіць складана, так яшчэ і на стрым. На Half-Life 2 адпраўляецца 100, і на котлеткі яшчэ 100, дзякую вялікі. З катамі проста так працаваць не вельмі будзе, бо яны маленькія, літаральна. Так, церой пад наркотыкамі. Калі так, то пад чым? Цёплае зачараванне рухам святла, пастаянная гонка думак у галаве, пракляты шчасліўчык.
solid. Напэўна, напаўся It's tough to come by піралідонам. on the street. Што гэта? Піралідон, ну, сапраўды на ангельскі. Цяпер цяжка знайсці яго проста на вуліцы. Піралідон, што гэта такое? Drug developed by the Прэпарат, military распрацаваны to вайскоўцамі для лячэння і папярэджвання прамянёвай хваробы. side effects. Ён мае псіхаталічныя пабочныя эфекты. Больш за тое, ён выклікае пажаўценне вачэй. Яшчэ на Half-Life 2 100 адпраўляецца. Так. Мне здаецца, ці тут сапраўды I цёпла. try to keep the shop at a comfortable temperature. Нахіляе галаву ў бок. Стараюся падтрымліваць у ламбардзе камфортную тэмпературу. Мы на крок ад прарыву. Наш аб'ёмны прыбіральнік гаўна амаль гатова. Это хутчэй за ўсё пасля размовы ён актывуецца. Валуметрычны сціскатар гаўна вось ён павінны быць. На котлеткі з'яўляецца яшчэ 100. Угу. Відавочна, што вы знаходзіцеся пад уплывам нейкага рэчыва. Pyrrolidon is just something I Моршыць лоб. Піралідон гэта проста нешта, што, ну ведаеце, пасля аварыі стаўпою. Што? People's Pile Disaster. Што б ты не было, окей. Пасля аварыі нейкай. Адказвае кашляючы, як быццам хоча такім чынам падкрэсліць свае I словы. was with the emergency relief brigade. Я належаў да аварыйнай брыгады падтрымкі. Гэта па тыпу як мясцовы Чарнобыль, нешта такое. People's Pile Disaster. Мне даводзілася прымаць піралідон за хваробу, выкліканай радыяцыяй. Вау! Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Так. Дзякуй вялікі. Адбыўся байт. Добра, зразумеў. Давай глядзі, яно зараз. Дай-ка, дзякуй вялікі. Яшчэ раз, я на котлеткі. Раз яно на котлеткі, то яно хутчэй за ўсё зараз у галасаванні літаральна трошкі пасунула ўсё. Я зайду зараз і трохі выпраўлю і гэты радок і проста адзначу на котлеткі. Так, я трошки змяніў. Зараз аднавіць. Ёсць. І я возьму і вам таксама, каб вам паказвалася. То яно там трошки дзіўна ў спісе павінна быць. Так, аднавіць спіс лідараў. Аднавіўся спіс. Зараз павінна было выправіцца. Котлеткі павінны быць ужо даволі высока, калі шчыра. Дайце-ка я пагляджу, калі мяне гэта чакае. Котлеткі. Дзе вы? Котлеткі 26 000. Гэта насамрэч робіць котлеткі ставіць на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, на 8 месца. Так што котлеткі у нас даволі у топе. Добра. Я належу да аварыйнай брыгады падтрымкі. Мне даводзілася прымаць піралідон за хваробу, выкліканай радыяцыяй. He's taken it for mental. Сёння ён прымае яго, каб зняць боль не фізічна, а ментальная і эмацыянальная. Вось гэты народная куча, нешта стал набор людзей яшчэ. Яшчэ далёка? Насамрэч не. Ну, яно залежыць ад таго, як актыўна будуць прасоўвацца іншыя пункты. Ну, это літаральна залежыць. Тым больш, што у нас насамрэч накапілася даволі шмат высокіх пазіцый. Вось. І я разлічваю вось гэтым дадатковым галасаваннем, гэтай рулеткай, пакрыху знізіць напружанне, скажем так, у галасаванні, каб трошкі хутчэй, скажем так, ну, прасоўваліся гэтыя гульні, каб яны часцей гуляліся са спісы галасавання. Ось. Так. Расскажите, ласка, расскажите мне больше про гэтую ратавальную бригаду падтрымкі, да якой вы належалі. Паказвае белы трохкутнік на сваёй оранжавай камізэльцы бяспекі. Мы былі група, якая складалася выключна з валанцёраў, спрабавалі дапамагчы пажарнікам заўладзець уцечкай. Кантраляваць адна з брыгад, якая дапамагала кантраляваць уцечку. Tough son of a gun, this one. Respect.
Цвёрды з яго сукін сын. Мая павага, наша трываласць. I lived by the river З since I маленства was a жыў я small каля boy. ракі, Эсперанс. Я не мог дазволіць, каб усё пайшло на смарку. Я павінен быў нешта зрабіць, каб дапамагчы. На жаль, добраахвотнікі не змаглі зрабіць шмат. Мы змарнавалі цэлыя гады ў рачным іле, цэлыя гады хвароб. Глядзець на круцячыеся агні замаўкае. Ачыстка радыеактыўных адходаў гэтаму павінна было быць цяжка. There's a reason why everyone's tried to forget any of it ever happened, and why no one has tried to repair or replace the pile. Ён вагаецца. Не без прычыны ўсе стараюцца забыць, што ўсё гэта увогуле мела месца, і ніхто не спрабаваў паправіць ці змяніць стос. Ну, карцей, вось. Я не ўпэўнены, што за пайл, ён дакладна ў гэтай размове яшчэ не ўдакладняе, а там ёсць нейкі па тыпу куча народу. Я не ўпэўнены, гэта месца з адходамі альбо як электрастанцыя нейкая, нешта такое. Котлеткі па крыху лезуць. Па крыху. So much disappointment. Вялікае расчараванне і шмат заўчасных смерцяў. Заўчасных? And we knew all that was І шмат ранніх смерцяў, галоўным чынам за раку. І мы ўсе ведалі, што так яно і скончыцца, нават калі прыбіралі як мага старанней. Сур'ёзна? Дзякуй вялікі. Зараз котлеткі у нас падымаюцца. Давай я зноў жа выпраўлю, каб яно ўсё складвалася ў адзін. Не халеры сабе ў нас ідзе. Гэта, дарэчы, любая гэтая рэч, любой данат, які ідзе праз кофе, яны ўсе ідуць на тое, каб развіваць гэты пераклад па Disco Elysium. Так што гэта не проста так. Яно... Адзінае, што мне падаецца, яно як мэту як закрывае, мне падаецца. Мне падаецца, не аднаўляецца спіс ужо, таму што мы гол выканалі. Вось, але ў любыя грошы наверх яны ідуць. Блін, шкада, я думаў, што будзе аднаўляцца далей. Вось. Карацей, гэтыя грошы яны пайдуць далей на развіццё пераклада Disco Elysium. Вось, яны паказваюць падтрымку, і я зацікаўлены ў тым, каб працягваць далей. І шмат чаго, з-за таго, што гэта поўнасцю фанацкае жаданне, то калі я бачу зацікаўленасць у гэтым, я як бы да пэўнага моманту я ў любым выпадку давяду гэта ўсё. Але чым далей яно зойдзе, тым, ну, як бы у пэўны момант сваёй матывацыі можа проста не хапіць. Я спадзяюся, што на ўсё хопіць, і я зраблю як мінімум тое, што я збіраўся зрабіць. Вось, прывесці ў стану, якім гэта выглядае як плюс-мінус прафесійны пераклад. Вось, і ўсё гэта будзе дапамагаць дасягнуць гэтай мэты. Дзякуй вялікі. Не, пачакайце-ка, залічваецца, нармальна, гол далей прасоўваецца. Так, яно ось бота па крыху паказвае. Так. Ранних прибирали як мага старанней. Хто винуватий і привів до збою генератора? Ніхто. Усе. Уздихає і хистає головою. Група бідних людей побудувала собі примітивний атомний реактор з надією на ліпшу будучиню. Як на вашу думку, це могло добре скончитися? Що там могло би здаритися? Што прымусіла вас перакіраваць ламбардам? Прыбіранне адбылося 15 гадоў таму. Я тады быў малады. Пазней памерла мая цётка, якая пакінула мне гэтае памяшканне і яго змест. Дык вось і я прыехаў у Мартинес. Людзі раілі мне не рабіць гэтага, бо гэта балота. Я ім сказаў: людзі, дык у нас жа толькі што была аварыя атамнага рэактара. Я з'еду з Фабурга, куды толькі можна. Фабург, так, гэта месца. Гэта ўсё яшчэ той жа горад, ну, але... Народная куча, што гэта? Дрэнная ідэя. Некаторыя бедныя левыя пабудавалі генератар распаду часціцу, надзея на забеспячэнне даступнай электраэнергіі для занядбаных супольнасцей. Адбылася аварыя. Паўсюль радыеактыўнае забруджванне. Частка, напэўна, таксама у... Ага, частка з гэтых... у сэнсе, частка гэтае забруджванне таксама ўнутры нас яшчэ знаходзіцца. Народная
particle decay generator Народная that fell куча immediately була after each генератором process, розпаду releasing частиць radioactive типу waste U, into які вийшов з астрою Esperance. одразу після запуску. Це викликало утечку радіоактивних відходів у раку Есперанс. Есперанс — це, по-моєму, рака якраз таки у середині Ревашоля. Ну, протікає. Не Ревашоля навіть. Ревашоль, так. Поміж заходнім і усходнім Ревашолем протікає река, і, по-моєму, вона якраз таки Есперанс. А чому його назвали кучей народною? Construction began Яго будаўніцтва during розпачалося the яшчэ ў часы камуны Ревашольскай. Люд працягваў працу таксама пасля яго падзення. Неабходная была крыніца таннай энергіі для заходняга Ревашолю. Не трэба, напэўна, казаць, што гэта не атрымалася... Ага, окей. Не трэба, напэўна, казаць, што атрымалася не найлепшым чынам. Што такое генератор распаду часціц? Прымітыўны атамны рэактар, таксама вядомы як куча. Дарэчы, я нават ведаю штосьці пра гэта. Ну, па тыпу, самы прымітыўны просты рэактар, ён літаральна кучай называецца, па-мойму. Альбо зараз у мяне веды яшчэ з папярэдняга праходжання і наплываюць, я такі, ну я разбіраюсь у гэтым. Насамрэч не. Таму адбылася аварыя. Дэфект у аварыйным клапане прывёў да таго, што турбіна разбурыла ціск паравой вадкасці. Выбух таксама выклікаў знішэнне... Што? Ага, ну, карацей, сістэму абароны паліва. Да катастрофы да катастроф паставіліся як па праектнай памылкі, таксама як і недахоп сродкаў. I like the theory more than the story. Ён пажимае плячыма. Outward movement. Тэорыя мне падабаецца больш, чым сама гісторыя. Што, рух вонкі? Окей, добра, прапушчу проста. Блін, яны пайшлі ў гэту размову. Электрахімія не можа спыніцца проста на гэтым. Ён паціскае плячыма і ён кажа, мне падабаецца тэорыя больш, чым сама гісторыя. Як гэта? Движение на звонку, ну, як это? На звонку, карацей. А не віхры, як это, не віхры, а віры. Вось. І электрахімія такая, так, табе трэба дакладна даследаваць гэтыя віры, хлопча. Яшчэ на кадэлькі 100 адправляцца. Дзякуй вялікі. Так, поделились бы со мной пиралидоном. А вы уже спробовали яго раней? Лейтенант адыходзіць у бок і робіць выгляд, што любуецца нейкім... з нечым на вітрыне. Падобна на тое, што ён не хоча мець з гэтым нічога агульнага. Ён не будзе працаваць у аддзеле па змаганні з наркотыкамі, але задаволены таксама не будзе. Так... Тры варыянты. Магчыма, адзін раз я спрабаваў і мне спадабалася. Нагадаю, у нас амнезія. Мы нічога пра гэта ведаць не можам. Другое. Не, але спакойна, я спраўлюся. Трэцяе. Я ладжу сабе піро, ён так неяк называе яго, кожны дзень, фактычна штодзень. Давайте галасаванне. Мы за прыродны стымулятор, то бок за алкаголь, так? Якое наше стаўленне да гэтага лека, які дае яшчэ галюцинагены? Галюцинагены, ага, галюцинагенныя лекі. Окей. Не, але спакойна, я спраўлюся. Калі вы так лічыце, калі ласка, працягваю тваім кірунку руку, на якой ляжыць вялікі прадмет у форме дыска. Выглядае дзіўна. Дыска? Ну, мы любім дыска. He presents a large cup-shaped. Окей, не упомню, што гэта такое. Так, каханыя, вось дабраславлёны каліцыйным урадам Пергелідон. Жывае яго прама унутр. Дзякуй, стары, узяць яго. Другое, насамрэч я змяніў меркаванне, мне не трэба Перлідон. Адмовіцца і пакуль ад прыёму Перлідону. Давайте, карацей, паглядзім, што будзе. Няма за што. Так. Можа, вы зможаце дапамагчы мне ў расследаванні? Сумняваюся ў гэтым, але паспрабую адказаць на вашыя пытанні. Ведаеце што-небудзь пра нядаўнае павешанне? Я раблю ўсё магчымае, каб трымацца далей ад усялякага роду разні. Гэта дрэнна для бізнесу і дрэнна для ўсіх.
He doesn't know anything. Ён нічога не ведае. No one likes to Ніхто see не what любіць you глядзець на have to тое, say every на што day. ты павінен глядзець кожны дзень. Добра. The pawnbroker's gaze is already fixed on the dancing colors. Дарэчы, ці маеце вы, можа, на продаж якую-небудзь зброю, напрыклад, паліцэйскую? Someone else came Сёння мяне ўжо here пра гэта earlier нехта today пытаў. Я asking прадаў the ёй same question. яму зброю, якую вы I заклалі promptly некалькі дзён sold her таму. the gun you pawned a couple days back. Пум-пум-пум. Наша зброя. What? Sold? Што? Прадаў? This is a pawn shop, and it did feel as if you. Урэшце рэшты, гэта ламбард. І насамрэч у цябе было адчуванне, быццам бы ты яго раней сустракаў. Божа The мілы. lieutenant shifts Лейтенант from one пераступае з нагі на foot to нагу, another. ён насцярожаны. Хвіліначку, я прадаў вам зброю? You, Вы you так. were adamant Вы about былі giving непахісныя ў me the пытанні gun. пазбаўлення ад яе, Said you were спадар undeserving афіцэр. of a service Вагаецца ён на weapon імгненне. with a Вы сказалі, shoulder што citizen's не militia. заслугоўваеце службовай зброі міліцыі грамадзянскай міліцыі рэвашольскай грамадзянскай міліцыі. And I don't like keeping guns around the А я не shoulder люблю захоўваць зброю занадта доўга ў of the ламбардзе. child's Перавышальныя violations, the unhealthy павышаныя выкіды фатонаў, нездаровых фатонаў. Пакупніца? Пакупніца. Чамусьці у польскай, хутчэй за ўсё, там дакладна жаночая указана. Пакупніца таксама была She паліцыянткай? didn't seem Яна не like a выглядала на policeman, паліцэйскую, хоць сама although сябе she называла kept свіньёй. referring to herself Што было as a дзіўна. pig. Яе зацікаўленасць гэтай зброі здавалася мне крыху апантанай, але я радуюся, што магу пазбавіцца ад яе. І гэтай жанчыны таксама. Truth be told, Праўду she кажучы, was гэта жанчына была terrified. жудасная. Добра, давайте падсумуем, звяртаецца да вас лейтенант. Вы прадалі сваю зброю, якая была вам выдадзена народнай міліцыяй, і цяпер нейкі цывільны бегае з ёй па вуліцах Мартінеза. Ёсць толькі адно тлумачэнне. Яна мусіць быць адной з маіх шалёных прыхільніц. Нашая фанатка. Другое. Можа, гэта сама абвешаная вартаўнічка закону. Хоча даказаць, што можа выконваць нашу працу лепш за нас. Другі варыянт. Трэці варыянт. Мне таксама гэта не падабаецца. Што калі яна плануе здзейсніць злачынства, абвінаваціць у ім міліцыю, грамадзянскую міліцыю? Чацвёртае. Прабач, што я прадаў сваю зброю. Галасаванне. На катлеткі адпраўляецца яшчэ 100. Размеркаваліся, так. А мне што абіраць? Дзякуй вялікі. Ага, і што я з гэтым рабіць буду зараз? Ну, дай тады. 1d6 кідаю, і адзін з гэтых варыянтаў будзе. 1-2 першы варыянт, 3-4 другі варыянт і 5-6 трэці варыянт. Так, выпадае тройка. Гэта у нас другі варыянт. Мне таксама гэта не падабаецца. Што калі яна плануе здзейсніць злачынства і абвінаваціць у гэтым грамадзянскую міліцыю? Ты маеш рацыю, гэта жанчына можа ачарніць нашыя сілы. Мы павінны яе знайсці. Адначае азіраючыся, нявольна азіраючыся. Так, ці ведаеце вы, дзе мне зашукаць гэтага My пакупніка? apologies, officer, Прабачце, but I пан have no афіцэр. idea where she Але я was не ведаю, coming не from. маю паняцця, Or where адкуль she яна went. тут узялася і куды адсюль A пайшла. needle in a haystack. There is Гіла ў nothing you стозе can do сена. about it now. Нічога з гэтым пакуль не зробіш. Застаецца спадзявацца, што калі-небудзь на яе натрапіш. Of course. Ну добра. Думка наша. Volumetric ship compressor. Аб'ёмны кампрэсары гаўна. Bizarre scientific Мы сёння news атрымалі from дзіўныя навіны з заходняга рэвашолю. Гаўно ў галаве паліцэйскага было ўпарадкавана і запакавана ў кантэйнер пад ціскам каля 495 што? These metallic hydrogen Гігадецимелаў. Я не ведаю, што гэта такое. Дагэтуль лічылася, што такі ўзровень упарадкавання гаўна на ўзроўні металічнага вадароду можна назіраць толькі ўнутры паміраючых зорак, а не ў паліцэйскіх. Невядома, як доўга гэтая гаўняная асаблівасць зможа пражыць. Сабралі нашае гаўно, мы можам паспрабаваць агледзець ахвяру зноў. Добра, павалілі час. Нагадаю, грошы у нас яшчэ не з'яўляецца, нам няма чым плаціць за жыццё. За жытло. За жыццё мы нічога не плацім, акрамя ежы. Вітаю. Вітаначкі. Ну што, сціснулі нашае гаўно,
і поўнасцю са сціснутым усім гаўном пойдём паспрабуем паразмаўляць з трупам. There he За still сустрэч, is, пінгвін. looking Доброго right вечора тобі. through you with his white eyes. The body below is entirely dedicated to that corpse smell. Дрэва разабрана? It's Што all гэта ўвогуле it does паявілася? now. У сэнсе, глядзіце, карацей, хутчэй за ўсё, у польскім там гаўно, ну, нешта пра гаўно, так? Але, зноў жа, ChatGPT не мае магчымасці лаяцца, так? Вось, і таму атрымалася, што калі з польскай перакладалася, яно нейкім чынам атрымала варыянт дрэва разабрана, але ў англійскім варыянце shit compressed, гаўно сціснута. І падабаецца гульня, так вельмі падабаецца. У яе ёсць пачатковы этап, калі ні халера не зразумела, і яно складаненька у гульне. Я скажу, вось першы этап, ён, калі спачатку не спрацавала, то самае складанае гэта перажыць, пакуль зразумець, бо, ну, сусвет незнаёмы, гэта незнаёмы сусвет, у якім патрэбна разбірацца, гэта напружвае, ну, гэта можа быць складаным. Плюс яшчэ, калі ты ствараў персонажа з вялікім інтэлектам, гэта пастка для новага гульца, таму што калі высокі інтэлект, табе даецца шмат фактаў, якія для праходжання гульні нахрен не патрэбныя. Чым менш ты ведаеш пра асяроддзе, тым лепей насамрэч. Ось, і проста робіш нешта. Ось. Гульня шмурэнная, але зноў жа, парог, калі ты спрабуеш рэальна дасканала быць дэтэктывам і разбірацца ў тым, што адбываецца, то трошкі занадта. Тут занадта. І гульня не пра гэта, як потым вызначаецца. Увогуле не пра гэта. Так, давайте спрабуем вытрымаць. Атрымалася. Уявіце сабе, калі мы зараз праваліліся, Калі ты робіш удых, цябе кутвае страшны смурод. Гэта сігнал да твайго розуму. А што трэба уцякаць, а для твайго страўніка што трэба апаражніцца. Стаіш сярод гэтага з рукамі ўздоўж тулава і прыжмуранымі прыплюснутымі вачыма. Тое, што вісіць перад табой, гэта загадка згніючага мяса, татуіровак і сухажылляў. Яны заўсёды так робяць? Так, пра 7 дзён. Мы маем справу за развітым раскладам. Ну, развітым раскладам, то бок развальваецца ўжо труп. Падысці на крок бліжэй. Мужчына перад табой аголены, не лічачы бялізнай і шавікоў з эмалі. У яго зелянявая скура, пакрытая ўзорам гнілых жылаў і бледных плям. На грудзях і плячах віднеецца выцвілая сетка татуіровак. Транспартны пояс, якім яго замацавалі на галіне, выглядае як прамысловы. Я захаваўся перад гэтым. Паглядзець на абутак. Матэрыял, напэўна, кераміка. Яго чыстая бялізна ўтварае яркі кантраст для гніючага цела вышэй каленаў. Мужчына меў на сабе тоўстыя палімерныя шкарпэты, якімі, верагодна, абараняў сябе. Шкарпэты? Так, шкарпэты. Палімерныя шкарпэты, якімі, верагодна, абараняў сябе ад апёкаў. Яны пакрытыя дробнай сеткай злучаных паміж сабой плітак. Далікатныя і крохкія, здаюцца неадпаведнымі свету навокал цябе. Як быццам яны не на сваім месцы. Гэта, відавочна, не абутак, а панцыр. Напэўна, яны з'яўляюцца часткай большага набору. Гэта не проста абутак, праўда? Гэта даспехі. Сапраўды, нататнікам пад плячом, пад рукою. А лейтенант прысядае, каб разгледзець... ўсё ж такі пад плячом. Нататнікам пад плячом, а лейтенант прысядае, каб разгледзець падошвы. Тэхнічна кажучы, гэта не абутак, а чобаты. Сабатоны. Я проста не ўпэўнены, насамрэч, як іх перакладаць. Ну, тут чобаты. Я не ўпэўнены. Ну, карацей, проста як паножы, ну, вось, як такая частка зброі, як кажуць. О, паручнік выкарыстоўвае мнемотик А6. Гэта не проста нататнік, а сапраўдная класіка. А кінь успакоя. Вось наконт таго, высокі інтэлект, энцыклапедыя такая. О, глядзі, я ведаю факт, это такі нахрен мне гэты факт. Так, пакінь успакоя нататнік. Раскажы мне пра гэтую браню. Это, відавочна, нейкі від супербрані. Ці брані будучыні. Супербраня будучыні? Я з'яўляюся узорам безнадзейнасці. Я бескарысны. Насамрэч, па-ангельскі там проста. Я проста бескарысны. Што гэта за браня?
Керамічны панцыр, напэўна, дыяксід цырконію. Тут павінна быць інфармацыя аб вытворцы. Дзе? Пад абцасам. Fairweather. Прачытаў крыху паварочваючы абутак. Fairweather мадэль T500 SP. SP, напэўна, скарачэнне ад шкляная паверхня. Гэта прасунутая рэч. Што здарылася з астатнімі? Элементы, напэўна, разабралі мясцовыя. Здзівіўся б, каб у яго было на сабе нешта больш праз 7 дзён на гэтым дрэве. Павінны пашукаць гэтыя элементы, кавалкі брані. Гэта браня можа аказацца крыніцай інфармацыі, ківае галавой у бок Куно. Гэта можа быць сапраўды адзіная рэч, якую ён сапраўды ведае. If you wear those pieces, it will help me protect Калі б ты надзеў гэтыя элементы, мне было бы лягчэй браніць тваё зямное цела. Чаму маё цяперашняе цела патрабуе абароны? Yes, Так, bullets will у паветры fly. будуць лётаць кулі, яны заўсёды лётаюць, а цела мясістае, мяккае і далікатнае. Impermeable. Ахіні яго керамічным панцырам, сутыкніся са смерцю. Resist death. Так. Можа, ён проста насіў гэты чаравікі і не меў ніякай астатняй часткі панцыра? Не, я думаю, што ён меў пад адзеннем нешта каштоўнае. Каб дабрацца да гэтага, ім давялося зняць з яго джинсы і кашулю, якія мы знайшлі. Такога тыпу панцыр часта носіцца пад адзеннем. Nice. Нядрэнна, гэта мае сэнс. А можа, загадалі яму распрануцца перад павешаннем, каб яго прынізіць? Для гэтага звычайна вешаюць людзей зусім голымі. А Лапута Мадрая, Мазда, Бяссмерце і падобнае да іх. А на ім усё яшчэ былі трусы. Fucking talking about underpants. Куна уклікаецца, ну там, твіч карацей, кажуць пра трусы. Clearly, І смяецца. Kuno would like to get Відавочна, a Куна chance хацеў бы to нешта тут уставіць, але but не it's надта not мае his за што fault. зачапіцца. Hold on to. Гэты матэрыял, здаецца, не пасуе тут. Гэта праўда, ён дарагі. Лейтенант праводзіць паказальным пальцам лінію кандэнсавай пары, якая села на керамічны паверхні. Прасілі на працягу многіх гадоў падобны матэрыял для нашых тактычных падраздзяленняў. Кіраўніцтва палічыла, што ён занадта дарагі. За гэты час мы страцілі 6 чалавек, якія загінулі абстрэлу з аўтаматычнай зброі. Пра якую суму мы гаворым? Поўны камплект каштуе прыкладна 4 гадавыя заробкі. Але ж я ведаю, ты ж ведаеш польску, маглі б з яе перакладаць. Аўтаматычны пераклад з польскую зроблены. Ну, вось гэты пераклад, ён з польскую зроблены. Вось. Ангельскую я ведаю значна лепей, чым польскую, значна ведаю лепей, чым польскую. Плюс яшчэ, дзе якая справа? Палякі, калі у любом перакладзе, які адыходзіць ад арыгінала, ёсць яшчэ нейкія моманты, якія прыйшлося абыгрываць у гэтай мове. Так? Калі перакладаць лепей перакладаць з арыгінала, карыстаючыся напрацоўкамі іншых моваў. Таму план такі: перакладаць з ангельскай, як бы яно ўжо перакладзена з польскай, так? У нас ужо ёсць пераклад, нам патрэбна толькі рэдагаваць гэта, каб яно супадала па сэнсу, трымалася у сэнсе арыгінала і падтрымлівала арыгінал. І там, дзе магчыма, ну, там, дзе не атрымліваецца, там не атрымліваецца, таму што зноў жа нейкія камбінацыі словаў альбо жартаў, яны проста незразумела, іх прыйдзецца адаптаваць, так? Вось. Але можна падглядзець, што зрабілі, напрыклад, у польскай мове, можа яшчэ ў якой. І проста натхніцца, скажам так, іншым перакладам, каб калі не так жа ўзяць адтуль напрямую, то хаця бы прыдумаць ідэю, як можна адаптаваць. Вось прыкладна так. Ось. Так што не, гэта ён і так перакладзены з польскай. Гэта літаральны пераклад з польскай. Літаральнай. Вельмі літаральнай месцамі. Нешта котлеткі ў мяне там не аб'ядналіся, я бачу. Там нешта 100 на котлеткі, яны уляцелі неяк не туды. Нейкія з котлетак у нас не такія, як іншыя. Я нават не бачу, якія з іх не тыя, таму я зараз усе выпраўляю. На усялякі выпадак. Оп. Аднавіў і вам яшчэ раз спіс аднаўлю. І таму у нас котлеткі павінны выправіцца. Павінна было выправіцца. Толькі бачу так. Усё на месцы. Котлеткі аб'ядналіся. Вітаю, Ouch Potato. У нас сёння, гэта мы зараз гуляем ужо трошкі ў аднаўленую версію перакладу. Было выпраўлена ў асноўным апісанне розных характарыстык і яшчэ мелкія праўкі проста па рэдактуры, па тэксту. Пры гэтым яна не вельмі так дзесьці збіраецца, то бок большасць, вядома, што большасць тэкста
Засталося, але выпраўленняў каля сотні дзесьці. Плюс-мінус, я не скажу дакладна, я не лічыў. Вось, выглядаю каля сотні. Можа менш, можа больш. І з усімі гэтымі ўпраўленнямі, як бы яны не зусім сістэмныя і пакуль не вельмі заўважныя, але калі ведаць, куды паглядзець, там ужо лепей. Вось, пакрыху дапаўняецца. Зараз займаемся тым, што патрэбна дрэва дыялогаў стварыць, таму што ўсе шмат якіх памылак у перакладзе аўтаматычным, то ў асноўным усё ўзнікла за... Мне падаецца, котлеткі ўсё яшчэ развалены. Но я бачу, што ёсць варыянт за 900. Не, пачакайце-ка, ўсё нормально. Мне ўжо паказвае нормально. Я тут толькі што ў спіс зазірнуў, просто выглядал неяк не так. Так вось, пераклад як бы... Ён паляпшаецца, зараз не хапае у ідэале сабраць поўнасцю... Як ён? Зараз паспробую патлумачыць. Дрэва дыялогаў, то бок каб бачыць, хто каму што адказвае. І атрымліваецца, ёсць такая праблема, там мо і лацінская, магчыма, такое вельмі верагодна. Так, яно развалілася на дзве, і гэта хутчэй за ўсё з-за таго, што адна з іх з... Так. Яно там у мяне ў пошукі паказвае, што як бы адно, але не тое. Добра. Зараз выпраўляю назад. Дайте момент. Об'єднаю назад. Яно просто не заўважна, што дзе. Ёсць. І для вас яшчэ аднавіць, каб вам спіс паказваўся. Трэба яйкі дадаваць. Ну вы бачце, разваліліся котлеткі. Яшчэ стрым не пачаўся па котлетках, а ў нас уже котлеткі разваліліся. Так, зараз павінна быць усё ў парадку, яны павінны былі аб'яднацца разам. Дык вось. Гэтую версію, і мы зараз літаральна, гэта сёння стрым праверка перад тым, як выкласці на Nexus Mods, то бок пасля стрыма яшчэ трошкі пазней пачну запакоўваць, не запакоўваць, а просто збяру. Гэта ўжо файлы, яны як бы запакаваныя, ляжаць ужо асабіста. Застанецца толькі аднавіць на Nexus Mods, што я як бы дагэтуль не рабіў, але пабачым. Муку трэба дадаваць, гэта па жаданню. Так. У паўночна-заходнім рэгіёне Рывашолю сярэдні гадавы заробак супрацоўніка складае 5500 рэалаў, без уліку надбаўкі за званне. Слухайце, мой гадавы заробак складае 5500 рэалаў? Немнога, не шмат, дакладна. Так. Гучыць аж смешна, не дзіўна, што мне не па кішэні аплата хостела. Гадавы заробак 5500. Рэальна? Ну, насамрэч, калі гэта з год, цэлы 5500 рэалаў. Напрыклад, тыя штаны, якія Куна жадае, каб мы набылі за 300, гэта проста кабзда. Непрыемная сітуацыя, прызнаю. Адкуль у гэтага чалавека ўзяліся грошы на такое дарагое абсталяванне? Павінны гэта вызначыць, правярае свае нататкі. Спадар, Гарте прапаноўваў, што ахвяра працавала ахоўнікам у партавым прадпрыемстве. Гэта пацвярджае мае здагадкі. Пярэдняя справаздача? Матэрыялы, якія я сабраў у маім пастарунку. Справаздача пра Мартінез. Напэўна, вы таксама такую падрыхтавалі. Гэта вельмі дарагое абсталяванне для ахоўніка. Згодна, гэта абсталяванне адназначна па-за фінансавай дасяжнасцю ахоўніка. Пастукаю ў бутэльку, што? Якая бутэлька, блін? Па буту пастукаць. Разносіцца ціхі звонкападобны гук, нібыта ты пастукаў па краі фарфоравую кубку. Так. Раптоўна твой біцепс напружваецца, рука згінаецца ў локці і рыхтуецца да ўдара. Ударыць мацней. Так, глядзіце, мы пагрукалі ў бут,
У нас есть два варианта. Ударить мацней и просто прокомментовать, что подается, что оно довольно деликатное. Голосование. Ударим мацней, альбо покинем. Не будем бить? Лупасить по буту не будем? Няўжо? Няўжо 100%. Добре. It's anything but. Наадварот, This material гэты is матэрыял kinetic кінетычны redistributor. рэдистрибьютор. Kinetic energy Ён horizontally. рассеивае кінетычную энергію гарызантальна ад пліткі да Dissipating пліткі. entirely. Цалкам яе заглушаючы, See? паказвае на ён паказвае на абутак. Бачыш? Faint organic Няясныя lines арганічныя cover the лініі plates пакрываюць where they пліткі ў месцах, дзе яны separate падзяляюцца на into меншыя. These Гэтыя, у plates сваю then чаргу, divide into дзеляцца на яшчэ smaller меншыя, пакуль until урэшце рэшт іх there сотні. are hundreds of them altogether. Like whirls of Як fruit. узоры на драўляным The design паркеце. looks all Дызайн выглядае натхнёным прыродай, вельмі трывалымі драўлянымі матэрыяламі, напрыклад, Variety and ebony дрэвам, palms. довгояковым дрэвам або эбанам. Лігнум вітае альбо эбані. Добра. Што гэта мне нагадвае? If trees were made of Калі б porcelain, дрэвы былі з іх this is what their cross-sections would look like. калі б парцаляна, яна ж порцелейна, гэта ж кераміка. Ну, вось яно так і будзе, по-моему, так. Калі б дрэва было з керамікі, так выглядалі бы іх разрэзы. Перасунь пальцамі па лініях. Smooth, glossy А гладкая surface, бліскучая fractured паверхня into разбіта на ўсё ever больш more складаныя intricate злучэнні, connections. які канцэнтруюцца на правым чаравіку, дзе ты заўважаеш, Where you notice. The whirls are in a shape узоры of складаюцца ў выглядзе камбінацыі літар і нумароў. Е50, 100, кропка, 1000. Паказаць, здаецца, на правым чаравіку ёсць серыйны нумар. Can you read it to me? Добра, можаш мне яго прачытаць? Пытае, пасля чаго можаце языком засыхаючы кончык сваёй асад. X5415. Драматургія. X54 1567 4567 8222. Давай пахлусім. Драматургія жадае пахлусіць. Там проверка моца была? Так, там была проверка моца. Вось. У нас есть два варианта. Драматургія жадае, каб мы схлусілі наконт нумара. Сказаць праўду альбо схлусіць наконт нумара. Галасаванне. Першы варыянт праўда, другі хлусня. Мы сёння праўдзівы коп? Ага, бачу, ладно. Праўду кажам. We have a make and a number. Мы маем вытворцу і серійны нумер, гэта ўжо нешта. Як скончым тут, зможам выкарыстоўваць радыё маёй кінема, каб гэта праверыць. Нашы аддзелы гэтым зоймуцца. Паспрабаваць зняць абутак. Ваш ноздры напаўняе смурод, калі ты штурхаеш уніз, зверху даходзіць злавесны рыпучы гук. Стой! Крычыць лейтенант рэзкім голасам, ён углядаецца ў цябе, як ты стаіш з ботам пад плячом. Pig's gonna pull his head off. Свіння зараз адарве яму галаву. Як брутальна. Што? Even the mongrels can Нават жа destroy бракі a бачаць, што body вось-вось with адарвеш яму галаву. Зрабі гэта, гамасек. Я не гамасек. Stop obsessing about Спыніце your зацяржвацца на sexuality. сваёй сексуальнасці, афіцэр. We're about Хутка to вы перашкодзіце seriously далейшаму compromise даследаванню your трупа. body. Сапраўды, з гэтага ракурса не выглядае, каб шыя магла вытрымаць значна больш. На працягу тыдня пасля смерці мышцы амаль цалкам перайшлі ў вадкасць. What are you trying to achieve anyway? Чаго ты на самай Why справе are you хочаш hanging дасягнуць? on Чаму to ты that прычапіўся да гэтага бута? Гэта першы варыянт. Гэтыя чаравікі цудоўна падышлі б да маёго клёшу. Другі варыянт. Гэта перадавая тэхналогія ворага. Мы маглі б яе вывучыць і даведацца пра слабыя бакі праціўніка. Трэцяе. А ці мы не дэтэктывы? У боце могуць быць сляды. Чацвёрты варыянт. Ты казаў, што яны дарагія. Падумаў, што прадам іх, зараблю крыху соусу. Там літаральна... Пятае. Прабачце, я нават не хацеў іх здымаць, просто падумаў, што мушу паспрабаваць. Спрабуем. Галасаванне. Як вы думаеце, да нашага клёшу падыдзе? Перадавай тэхналогія ворагам. Я бачу. Яшчэ варыянт, мы ж не дэтэктывы, там жа могуць быць сляды. Ага, окей, добра, там... А ці ж мы не дэтэктывы? У боце могуць быць сляды. How many clues do you need? Колькі яшчэ падказ трэба? Ты ўжо знайшоў серыйны нумар. Апроч гэтага, лейтенант пастуквае па боце. There's no way. Няма шансаў, што табе атрымаецца зняць All the гэтыя боты. organic matter У іх is збіралася destroyed ўся арганічная рэчыва з яго цела. У гэты момант яны зрасліся з яго нагамі. Як думаеш, чаму мясцовых яшчэ не скралі? Your
Вы ўпэўнены, што ёсць нейкі спосаб, каб іх зняць, але спачатку цела павінна ляжаць на зямлі. Акрамя таго, лепш было б, напэўна, каб лейтенанта не было побач. Першы варыянт. Гэта, мабыць, не дрэнны план, пацвердзіць яго. Другі. Украсці абутак у памерлага, але ж гэта было б неганарова адмовіцца ў імя Горнару. Ну што, плануем скрасці абутак у памерлага альбо не? Галасаванне. Дзіўна, што іх не адпілавалі разам з нагамі. Гэта вельмі верагодна, што хтосьці нават і жадаў бы гэта зрабіць. Проста мы, баяліся запэцкацца, альбо каб іх абвінавацілі ў забойстве. Неганарова гэта будзе. Ну добра, ты заплаціш рахунак у хостеле пунктамі гонару. Колькі іх дагэтуль не збіраў? Ці існуе што такое, як балы гонару? Другое, што ў такім разе станецца забудкам? Далей, давайте спытаем у нашых спрытных пальцаў. Вядома, што няма, не будь наіўным. Блін, ну ладно. Можа быць, мы сапраўды бы расплаціліся з імі бы. Нагадваю, у нас грошай няма, затое у нас палова дня прайшла ўжо. У нас ўсё яшчэ нават і не блізка да грошай, якія нам патрэбны, каб спыніцца на ноч у хостеле. Так, што ў такім разе станецца забудкам? Каранеры зоймуцца імі. Улічваючы стан морга, ўсё роўна нічога з гэтага не выйдзе. Але ж увесь свет не выправіш. Можам працягваць? Глядзіце на абутак. Добра. Адысці паглядзець на цела. Цела павольна круціцца на транспартным поясе. Яго тулова пакрыта татуіроўкамі, а канечнасці сінімі і жоўтымі плямамі. Добра, гэта мы толькі адзін пункт разглядзелі. Мы толькі абутак паглядзелі. Паглядзець на пояс. Вузел пятлі моцна зацягнуўся пад вагай трупа. Жоўты поліэстер з вострымі бакамі ўразаецца ў яго скуру. Зверху пояс зафіксаваны спражкай. Спражкай? Як яна? Яна ж не спражка, не халера. Ну, неважно. Зафіксавана да галіны. Это умацаваны сталлю транспартны рамень, старэйшы брат звычайнага рамня. Служыць для мацавання грузаў пад 6 ротарнымі паветранымі караблямі. О, нешта ёсць на поясе. Знаёмае слово, якое узбуджае ў цябе жаданне. Што такое? Так, чекайте-ка. Жадание. Что такое? Слово? Другое. Игноруй. Голосование. У нас... Мы трошки узбудзіліся, калі гэты пояс паглядзелі. Электрохімія такая, давай, мужик, рабі херню. Что такое? Написано жоўтымі літрамі уздоўж звілістай уздоўж звілістага транспартировачнага рамня, слова верміліон. Толькі глыбокая туга па залацістым напоі з гэтай назвай дазваляе табе распазнаць выцвілы лагатып мясцовага піваварнага завода. Я павінен выпіць. Першы варыянт. Я павінен выпіць. Другі варыянт. Гэта дрэнны момант, каб выпіць, праўда? Галасаванне. Наколькі мы алкаголік? Мы ўжо трошкі палізалі стойку, мне падаецца. Не памятаю, у гэтай версіі на гэтым захаванні ці не. Я павінен выпіць. Ну, я ж не буду спрачацца з чатам, правильно? Не павінен піць. Павінен правесці папярэдні агляд цела ахвяры. Скончылі мы на стрыпе? На гэтым самым, на рамні. Не пытайся, адкуль я ведаю, але гэта рамень для вмацавання грузаў пры паветраных перавозках. Паветраных? Я думаў, што іх выкарыстоўваюць на грузавіках для замацавання грузу. Гэта ўзмоцнены тып для паветранага транспарту, так мне кажа мозг. Ківае галавой. У мясцовым порце выкарыстоўваюць 6... Што? Шасціротарнікі для перамяшчэння кантэйнераў. У мяне ўражанне, што злачынцы выкарыстоўвалі тое, што ў іх было пад рукой, нават не звяртаючы ўвагі на тое, што такім чынам самі сябе выдадуць. Мы мяркуем, што гэта зрабілі мясцовыя работнікі порта. Другое. Відавочна вельмі хацелі, каб ён там застаўся, але не умацавана сталёвым дротам.
Трэці, як яны ўвогуле так. Мы лічым, што гэта працаўнікі порта? Brief suggested as Так, much. так прапановала інструкцыя. Забойства матываваная палітыка падчас працягвала Did you not get a briefing? працяглага страйку. Ты не атрымаў інструкцыю? Першае. Так. Другое. Не, магчыма, яны забыліся даць мне яго. Трэцяе. Маё мінулае было цалкам знішчана, нічога не засталося. Ні маёй маці, ні кахання майго жыцця. І ўжо дакладна не ніякі брыфінг. Так, давайте трэцяму. Ён жа ведае пра тое, што у нас амнезія. Okay. You should ask me for one the first moment we get. Добра, адказвае ён маргаючы. У такім выпадку трэба было б мяне спытацца, як толькі з'явілася магчымасць. Добра, мы спытаем яго. Відавочна, вельмі хацелі, каб ён там застаўся, лінія ўмацавана сталёвым дротам. I was afraid it would be. Гэтага я баяўся, устае, каб глянуць на пояс. Сталёвае ўзмацненне, паралельныя палосы. Высвятляецца, што зняць яго на зямлю будзе больш праблематычна, чым я меркаваў. Як яны яго ўвогуле там зацягнулі? Balloons is one of those things that Пятля гэта адна з тых рэчаў, якія найлягчэй прасунуць працуюць у адзін бок. Паказвае на зашпільку, якая мацуе рамень да галіны над вамі. Узлезлі па гэтай дзіцячай лесвіцы? Паказаць на прыбітую да дрэва лесвічку. that ladder can't carry. Эта лесвіца не вытрымае дарослага мужчыну. Я таксама не заўважыў ніякіх пашкоджанняў кары, а ты? Мяркую, што яны кінулі ремень на галіну, як ласо, а потым зацягнулі яго, каб зачыніць зашпільку. Бачыце, ён выконваючы адпаведны рух рукамі. Could be. The Можа shape быць of the так. branch Форма still галіны is падтрымлівала б гэтую тэорыю. Там былі лёгкія сляды. Так, мы ўжо аглядалі, мне падаецца. Так. Мы гэта The аглядзі cadaver цела? hangs from the Адысці top. давай. Зараз яшчэ раз на сляды паглядзім, бо я не ўпэўнены, мы яшчэ аглядалі іх ужо поўнасцю. What do you see? Так, мы ўжо аглядалі іх. Добра. Я не ведаю, адкуль мы грошы возьмем. The man Вечар before набліжаецца, а у is нас naked, грошай усё яшчэ but няма. for a pair of underpants and white boots. His skin is marbled with decaying veins and blotched Я пра тое, што by хтосьці fatigue. быў лёгкі, магчыма, On his дастаткова, chest, каб the залезці па fading дзіцячай web of лесвіцы. tattoos. Магчыма, але нават калі і хтосьці лёгкі, ён бы на кары бы ўсё роўно пакінуў сляды. Ну, ён бы як бы узлазіў і хутчэй за ўсё пашкодзіў кару. Звычайна, ну, як з імі зроблена. Плюс яна яшчэ выглядае так, што ёй не карысталіся ўжо да халеры. Вось, так што я думаю, што насамрэч малаверагодна, хутчэй за ўсё яны рэальна зацягнулі як ёсць. Як прапанаваў Кім. An intricate web of Татуіроўкі. blue lines На корпусе stretches віднеецца across the вытанчанае torso, павуцінне from the right сініх shoulder ліній to ад the правага southern пляча да shoulder. сонечнага Each спляцення time кожны раз, they калі яны intersect, перасякаюцца, small утвараюць white маленькую stars белую form зорку. in their crossing. Кура пакрыта сотнямі Hundreds бляднеючых of зорак. fading asterisks Больш за ўсё іх settle відаць у on his вобласці skin. сэрца. Their concentration is highest around his heart. Ці гэта карта начнога Map неба? of the stars. Зорная карта? Пытаецца I за do тым see some паварочваць, каб similarity уздыхнуць і to нахіляецца над astronomical татуіроўкай. charts. Заўважаю пэўнае падабенства да астранамічных карт, магчыма, But it seems more particular. месінскіх з перыяду вялікага веку. Але гэты ўзор здаецца больш індывідуальным, неяк персаналізаваным. As if someone left out most of the Як night быццам sky. хтосьці адхіліў большасць начнога неба, прапусціўшы яго праз фільтр асабістых пераваг. Вы не можете вызначыць, якім менавіта яны з'яўляюцца. Мысль рассеивается, і вы адчуваеце, быццам маеце толькі на палову. Маеце рацыю толькі на палову. Чагосьці я тут не заўважаю. Я таксама. Раптам раздаўся рэзкі гук адкрытай маланкі аранжавага бомбера лейтенанта. З унутранай кішэні курткі дастае ён невялікі кавалак фрэзаванага алюмінію і раскладвае яго. Чуецца гук, падобны да гучання мяча, які выцягваюць з ножнаў. З'яўляецца невялікая лінза, нейкі тып апарата. Што гэта такое? Тригат Sunshine, міні. Тригат з'яўляецца вядучым сусветным вытворцам камунікацыйных прылад, а галоўным чынам праектараў. Камера, на якую ты глядзеш, здаецца табе неяк знаёмай. Сцягнуць боты, дык мы яшчэ і труп нават не знялі. О, халера, Куна, што гэта, курва? An instant color camera. Бліскавічная каляровая фотокамера. Дастае дзве шклянкі, дзве невялічкія шкляныя ампулы, закрыты металічнымі затворамі, і змяшчае іх з стрычкай у гняздо, якое знаходзіцца на бакавой сценцы прылады. Яго суправаджае бліскучая вузкая шчыліна. Што? Апошняя?
Там збоку блішчить великая вузкая, невеличкая вузкая I шчыліна. have only 2 ampoules. У меня только 2 ампулы, but там няхай ніхто не I want to рухаецца, не wait. хачу ніводнай замарнаваць. Наводзіць апарат на цела і зазіраю ў яго ўнутр. Лінза патрабуе трохі рэгулявання, і потым A sound, a shrill flash. гучыць followed звон, by і следам a адбываецца break, жудасная small ўспышка. ampoule of Затым glass. разбіваецца шкляная You see ампула. Ты streams бачыш of струмені colour колераў, roll якія into выліваюцца a на thick, тоўсты, glossy piece of бліскучы paper. кавалак паперы, які Roll it out. высоўваецца з апарата. In case we need it. На выпадак, калі нам гэта спатрэбіцца. Абвяшчае ён, трасучы паперы, каб паскорыць яе высыханне на халодным ветры. На паперы намалявана ідэальная каляровая копія татуіроўкі з грудзі нябожчыка. Крутая Yes. машынка. Так, It is адказвае pretty ён, cool, isn't склаўшы апарат і прымацаваўшы яго да свайго рамяня. Даволі крута, праўда? Навошта нам гэтае фота? Contains insight to the Гэтае victim's фота first. дае By his уяўленне will, аб жыцці I'd аб say ахвяры. this was a man of Судзячы physical па будове яго violence. цела, я думаю, што ён Story быў he wanted чалавекам, his body to які tell не was important to him. грэбаваў It is his фізічным destiny гвалтам. to І us. гісторыя, якую ён хацеў Someone перадаць should пра сваё decipher цела, it. была для яго We need важнай. to show it around. Гэта яго ліст да нас. Хтосьці павінен яго прачытаць. Мы павінны паказаць гэтае фота мясцовым. А магу я яе ўзяць? Пагляджу на яе пазней без гэтага трупнага смуроду. Sure. Just Вядома, don't lose толькі it. не згубі, аказвае ён, перадаючы табе кавалак згорнутай фатаграфічнай паперы. Не больш за пачку цыгарэт. The glossy-eyed corpse looks by, Так. his mouth mute. Як жа, and his ведаеце, skin as памятаеце, у нас colourful быў as гэты the момант, мы chemical ўжо праходзілі rainbow яго on the photo у пятнічны стрым, другі пятнічны Opportunistic стрым, так, на organisms. галасаванні. Як жа складана было гэты момент без перакладу. Блін, кабзда, як было складана мне. Я просто ўжо падстаміўся. Мы сядзелі на гэтым трупе, можа, не ведаю. Ён і доўгі, ён 1,5, можа, гадзіны, дзесьці, ну, 2 нават сегмент гэты. Ён доўгі, рэальна. Але калі кожную фразу яшчэ перакладаць, яна вельмі такая драматычная, апавядальная, і пры гэтым яшчэ калі патрэбна перакладаць, гэта ўвогуле пераўтвараецца кабзду. Паглядзіце His яму ў eyes вочы. are milky white Вочы and blind to У the яго world. малочна-белыя, нягледзячы на свет і высоўныя There is no one і hurt, гратэскна высунутыя just з some бакавін. aquatic terrors. Their Няма там ніякага розуму, толькі пачвары з глыбі. dark brown hair На яго на галаве grows растуць on his head. цёмна-бурыя His валасы. face is Твар у ready любую to хвіліну можа explode разарвацца пад from уздзеяннем the працэсаў, organic што праходзіць пад processes скурай. inside. The Пасмяротная death's прывідная head усмешка is ўжо past. знікла. What Засталася remains маса, якая is нічога an не нагадвае. unrecognizable mess. Так. Скажы мне, памерлы, хто ты? На гэты раз мы не настолькі адчувальныя, таму, хутчэй за ўсё, паразмаўляць з трупом у нас не атрымаецца. Прайшлі, вы глядзіце. Нягледзячы на нізкія варыянты, на нізкія шансы. Мяне няма. Куды ты пайшоў? У віры шэрасці. А дзе гэта? У мінулым, далёка на захадзе. Я не магу адкрыць халерную перагародку ў маім нататніку. Нечакана. Сіняе сэрца. О, гэта сапраўды класнае гаўно. Табе спадабаецца. Проста націсні не трахне, як заўсёды. Вы чулі, як ён сказаў гэта? Устрахне яго як мага мацней, і там копаў-попаў клоун, ну па тыпу як коп-клоун. Я тюрка крайнік, ну тут ужо не можа адолець. Ён мае на ўвазе карыстанне сілы, яно павінна спрацаваць. Я бачу, што цябе тут ужо няма, але хто ты? Я нейкі жарт, проста паглядзі на мяне. У табе няма нічога весялага. У жартах таксама няма нічога смешнага. Кім ты быў пры жыцці? Забойца. Курва сын забойца. І забойца. Takes Okay. one to know one. Свой свайго пазнае. У мяне да цябе іншае пытанне. Ну давай. Коп. Так. Что адбываецца? Што ты маеш на ўвазе? Я размаўляю з табой. Гэта сіла тваёй чорная пенны ханка, карацей, чорная вадкасць пачынае бурбавіцца на яго вуснах. Окей, ладно, я просто пропускаю. Уяўленне.
Go ahead. Ну давай, задай мне больше Ask me пытанняў. more questions. Ты вельмі любіш You пытанні. fucking love questions. Чаму я так люблю пытанні? Cause Таму што ты you're a паліцейскі. cop, Вось так вы Rooney. якраз і ездзіце. Што хочаш Look at яшчэ all of пытанняў? them go. Так, давай Here пытанне. you go, Калі ласка. loony. Блін. Here you go, Юлуні. Просто тут Шайбусе Рудольфусе. Я не ведаю, што там было на польскай, але нешта нешта адбылося ў гэты момант. Карацей, ну, як это, вар'ят. На табе вар'ят. Мяне завуць Рудольф? Fuck no. Ніхера ты не Рудольф. You're no Rooney. Так, а чаму Руні? Дзесьці там у ангельскай Руні гэта праскачыла і уже заблыталась усё. Я думаю, што я магу быць Рудольфам. No, you Не, не don't. ты. На маё меркаванне цябе, напэўна, завуць Гары. Your name is probably Harry. Чаму я адчуваю, быццам бы я забыў пра нешта страшнае? Because you Таму have. што ты гэта і зрабіў. Не віж цябе, смярдзіш і ты сумны. Do I remind you of Я something? нагадую табе каго-небудзь. A child born with Дзіця, Moller's народжанае з хваробай disease, Молера, так званага арлікіна, якое цудам Miraculously. дасягнула дарослага ўзросту. Так. Дзіцё, якое церпіць ад арлікінізму. You sure I got Я дрэнна з гэтага выкруціўся Coppolini. по лініі. Come Досить. back later, Coppo. Amuse yourself with my frank manners and Ти my можеш, memento блін, ну, mori нік зусім комбак лейгер, копо. if possible. Also, Верніся ў іншы раз. see me in Копо. your dreams. Забаўляйся маёй шчырасцю і маім мементо морі. Калі гэта магчыма, сустрэнься са мною ў сваіх снах. Так, заплюшчыць вочы і зрабіць крок назад. As you narrow your Калі ты eyes, жмуры плюшчыш вочы, монстр перад табой ператвараецца ў шалёную масу зялёных ружовых плямаў. На котлеткі яшчэ стал складаецца. А ці тыя гэта котлеткі? А на тыя ли котлеткі адправіліся? А, дарэчы, з усім гэтым котлеткі апынуліся так-то на другім месцы. Не халеры сабе вы прасунулі. Так, дайце-ка бярэм. Каб там нармальна склаліся ўсе котлеткі. А, не, нормально. У гэты раз яно, мне падаецца, ўсё адзін у адзін нармальненька склалася разам. Добренька. This is a trick. Гэта You've done трук. it before. Ты ўжо хітрык, ты ўжо рабіў гэта раней. Ружоў паказвае месца, дзе кроў сцякала ў першай гадзіны пасля смерці. Ты можаш такім чынам праверыць, ці нехта маніпуляваў з целам. І адпавядае пазіцыю ў момант смерці і адпавядае абескаляроўванне з пазіцыяй у момант смерці. Only the lower Толькі extremities ніжнія канцы are pink, with a dash рук ружовыя, з his крыху fat сінім hands, адценнем, thighs, спухлыя рукі, and his сцягны neck, і шыя адразу just над above the пятлёй. noose. The rest of the Рэшта цела, corpse здаецца, appears dark green in the cold здаецца, spring у air. халодным весновым паветры цёмна-сіняй. Ну, глядзіце, нават калі котлеткі перамогуць, ну, я, зноў жа, я як бы рыхтуюся звычайна да топавых гулін, ну, што ў нас там у самым топе, я да гэтага звычайна рыхтуюся, і як бы, ну, магу паглядзець штосьці раней, прадбачыць нейкія праблемы. З котлеткамі, як я сказаў, гэта патрэбна тэхнічная падрыхтоўка і значна больш, чым звычайна. Таму яна будзе стрым па котлетках, калі пераможа, то ён будзе, калі я буду падрыхтаваны. Таму што гэта не запусціць стрым у OBS, так? Мне патрэбна неяк наладзіць, каб гэта ўсё працавала і стрымілася яшчэ. Я такога ніколі не арганізоўваў. Мне спатрэбіцца як мінімум адна камера, вось, на гэтую справу, каб яна яшчэ была замацавана нейкім чынам, каб усё было бачна. Так што, ну, спатрэбіцца падрыхтавацца. Вось такая справа. Вось, і я гэта за адзін вечар не зраблю, нават калі зараз пачну рыхтавацца, то да пятніцы я не паспею просто падрыхтавацца. Вось. Ну і зноў жа, трэба праверыць, хутчэй за ўсё я заведу сабе спецыяльны аккаунт нейкі на Twitch, спецыяльны, каб проста самому сабе пастрыміць, праверыць, што ўсё працуе. Вось. Такая рэч. Спадзяюся, ўсё нармальна будзе, бо зноў жа, для мяне гэта не новы досвед, я такога не рабіў.
І Норнорам, я думаю, я зраблю рэальна дзесьці асабісты стрым. Гэта хутчэй за ўсё будзе выходны ўвогуле. І котлеткі будуць у выходныя. Таму што пасля працы альбо да працы. Падчас працы я не змагу. Да працы гэта не мае сэнсу, таксама падрыхтоўка. Вось, таму хутчэй за ўсё гэта будзе дзесьці асабісты стрым, дзесьці ў выходныя. Таму што ніяк я па-іншаму не падрыхтуюся. Мне патрэбна будзе там, ну, гадзінку-дзве, як мінімум перад стрымом яшчэ пераправерыць усё, што стрым пройдзе нармальна, таму што такое можа быць, што нават калі падрыхтоўка ўсё будзе дагэтуль зроблена, перад стрымом бывае такое, што ўсё адвальваецца. Таму вельмі не хочацца такога. Так, мае ружовы твар і рукі, сцёгны таксама. I see it. His neck too. The lividity goes right up his chin. We have Бачу, good, папраўляю ён well-balanced акуляры, і шыя coloration таксама. Сіняк дасягае самага падбародка. Тут маем добра бачную змену колеру. Даць The вачам monster адпачыць. comes back, Пачвара зноў набывае форму, an становіцца explosion выбухам of колераў, color pulsing with dark парэзаных marble чорнымі veins. ўзорамі жылаў. His А stomach жывот appears выпуклы, як pregnant быццам нешта ў ім with жыве. something. Па сцягне Black спускаецца ў liquid бот streams чорная down вадкасць. his thigh and onto his boot. So what do you think? Дык што думаеш? Мабыць, не жывы. Мабыць, другі варыянт. Мабыць, пасля смерці ён знаходзіўся ў вертыкальным становішчы. Рукі, ступні іншыя і шыя абескаляраваная, без колеру. Зашипець нос. Нешта з яго выходзіць. Чацвёртае, яго пабілі. Бачыш сіняк? Сінякі. Ну я ведаю, адкуль сінякі. Давайте пра сінякі. I do. Бачу, большасць гэта пасмяротнае пашкоджанне. Магчыма, нават усе. Гэтыя юныя злачынцы ускладнілі нам задачу сваёй спартыўнай актыўнасцю. Stop talking. Перастань гаварыць загадкамі, вузкавокі. Кажа, што ты яго някепска выпараў. Куна, крычыць дзяўчына, ты яго жорстка выпараў. Добра. Магчыма, не жыве. Згодны. His personality Яго is асоба no ўжо не longer з'яўляецца часткай гэтага свету. Totally dead. Цалкам мёртвы. Свет больш не ўтрымлівае ў сябе інфармацыю пра яго асобу, гэты час прайшоў 7 дзён таму. That sounds about right. Yes. Ківае галавой, згаджаючыся з гэтай прасунутай канцэптуалізацыяй. Праз момант развагі лейтенант адзначае. Так, гэта гэта падобна на праўду. Так, мабыць, пасля смерці ён знаходзіўся ў вертыкальным становішчы, рукі, ступні і шыя без колеру. Agreed. Згодны. Especially on the neck. Адказвае ён і паказвае на рамень. Асабліва на шые. Рамень спрацаваў як стужка, якая пераціскае, спыняючы кроў у галаве. І нешта пацвярджае павешанне. Так, мне гэта падаецца адзінчым. Усё, здаецца, пацвярджае гэта дапушчэнне. Але перш чым вызначыць верагодную прычыну смерці, мы павінны зняць яго на зямлю. Зашипім The нос. pool of blood and feces has eaten into the frozen mud Так. below the man's feet. Purge liquid is dripping into it. Набор крыві і каловых масу згрызлася ў замерзлую гліну пад нагамі мужчыны, у якая капае вадкасць распаду кроплі за кропляй. Això паказвае на тое, што на момант смерці ў кішэчніку ахвяры знаходзілася не больш за палову кілаграму утрымання. The fuck are you saying? Што ён нясе? Talking about Твіч размаўляюць пра гаўно. Можа, ён быў у прыбіральні незадоўга да смерці? Магчыма, сапраўды не хоча паглыбляцца ў гэтую тэму. Ну, добра, я згодны. Адайсці назад і зрабіць некалькі But глыбокіх удыхаў. there is no breath to catch. Only the cadaver filling the air. Ёсць нешта, што я павінен ведаць, труп? Of course. Вядома, у цябе ёсць пытанні, ці не так? Сіла твайго ўяўлення ў тваім распараджэнні. The power of Да, мы combat уже пытали его. later, Corporal. Давайте адыдзем, захаваемся. І паспрабуем зняць яго. The man before you is naked, but Ну добра, як мы яго знімем? Здымем. Ты ўпэўнены, што мы скончылі ўжо агляд трупа? Мы можам нешта прапусціць, калі спусцім яго на зямлю, заціхае і пагружаецца ў думкі, пасля чаго правярае свае нататкі. Болей дакладна, маеш планы, як яго адтуль забраць? Узмоцнены сталёвы рамень з'яўляецца унікальнай праблемай. Мае нажніцы для металу тут мала чым дапамогуць. Я не бачу добрай кропкі падыходу, каб іх выкарыстаць. he doesn't actually think. Ён сапраўды не лічыць, што гэтае выпрабаванне з'яўляецца выключным. На яго думку, яно з'яўляецца раздражняльным, нервуючым і больш складаным, чым ён думаў. Цела вісіць больш за 1,2 метра над зямлёю. Ніхто з нас не здольны дацягнуцца да рамня без дапамогі, а нават калі дацягнемся, зданецца пытанне пераразання гэтага ўмацаванага матэрыялу. Мы можам адпілаваць галіну. Так. Залезці туды і адпіліць галіну? Так, напэўна, гэта небяспечна. Павінен быць нейкі менш рызыкоўны спосаб. Напрыклад, такі, які не ўключае падзенне з дрэў.
Так. Гэта гучыць вельмі незручна. Мы не будзем гэтак рабіць. Можа, ўдалося б яго неяк збіць? Так, крычыць з дзікім Кунаса з дзікім энтузіязмам. Час на стральбу, свінні, адстрэль яму галаву. How? Лейтенант застаецца нерухом. Як? Where the buckle ties the rope to the Месца, дзе за шпілька мацуе рамень да галіны, там будзе лепш за ўсё цэліць. Казаць пальцам, там. Гэта за шпілька злучае пасу цэлая. Where? Ah, yes, I see. Дзе? Пытаецца направляючы акуляры. Ага, бачу. Калі снарад трапіць у гэтае месца, то можа вызваліць гэты рамень. Yeah, now we're talking. Ну, нарэшце нешта адбываецца. Павесяліце Куна, халера. They'll miss. The pigs will miss Kuno. Так, прамажуць, свінні прамажаць Куна. Так. Нічога не казаць. Давайте глянем, колькі ў нас увогуле. Целасклад у нас неблагі. А, не, моторык. Йоу, парасота. Усё дрэнна. Хутчэй за ўсё, просто я ўпэўнены, што кім не трапіць, так? А мы не трапім у 2 разы. Нічога не казаць, дайце яму выбраць. with is Цішыня, a рашучым sharp, рухам mutant паручнік and адчыняе sophisticated замок сваёй and курткі. produces a light Выцягвае з-пад яе лёгкі пісталет. He drops a Які у paper нее clip into the barrel, у дуля. separates the У дулу scabbard, папяровы and зарад, puts the бярэ ў cartridge руку чысткі 5 і ўбівае times. патрон 5 ударамі. Патрон? Картридж увогуле. Окей. That's a keel Это массово вырабленные зарадч... Да что ж такое? Muzzle loader. Я не ведаю, что это такое muzzle. Карацей, пистолет Клейл А990 Armistice. Аскетычна сціплы і адзін з найболей распаўсюджаных відаў агнястрэльнай зброі ў свеце. Робіць крок назад і прымае пазіцыю... Блин, мы літаральна там перашкаджаем. Фалуцеса. Хто такі, блин, Фалуцес? Фалустес. Не ведаю, хто гэта. Мерчыце да сваёй мэты. Куток вока паручніка афіцера дрыжыць. Ён трымае палец на спускавым крючку. Нічога не казаць. Зараз, бля, прамахніся. Голос дзіцяці заглушае грукат стрэлу. Выдаецца, Кім трошкі там зламаная яго анімацыя, ён трошкі не ў той бок цэліцца. Голос дзіцяці заглушае грукат стрэлу, які адбіваецца рэхам ад сцен будынкаў, што атачаюць пляц. Вецер павольна разносіць густы дым, калі лейтенант робіць некалькі крокаў назад і кажа сабе: «Халера. Чортавы ідыёт, нікчэмнае мурло». Kuno could have hit it easy. Куна потрапіў з лёгкасцю, але Куна ж, блин, не інвалід, ці не так? Is he? Ну, ўсё ў парадку. Kuno's sorry too. Kuno feels sorry for Куна the таксама poor шкада. lad. Куна спачувае пінгляру. А, ну, бінаклард. Карацей, ён типу, як гэта? Акулярнікам, карацей, яго. Неяк так. Пакпіў з яго акуляраў. Паручнік не кажа ні слова, толькі глядзіць на зброю ў сваёй руцэ. Ну, паспрабаваць? No, we are Не, і так нам пашчасціла. Нічога не знішчылі, ахвяра ўсё яшчэ цэлая. Азіраецца вакол, правяраючы вокна, якія выходзяць на any плошчу. more mistakes. Наступныя памылкі могуць падвергнуць нас непрыемнасцямі з мясцовымі. Яны назіраюць за намі. Маё парушэнне не палепшыла нашу сітуацыю. Павінен сказаць, што пачынае выглядаць на тое, што без чужой дапамогі наўрад ці здымем яго ўніз. Дай мне пісталет, я сам таксама павінен спрабаваць. Ужо і так выглядае гэта дрэнна. Страляем як нейкія хуліганы. Пачынае, але праз момант змоўквае, паціскае плячыма і зараджае пісталет. Калі ласка, я цябе не стрымліваю, толькі не страць яго. Пісталет блішчыць у працягнутай руцэ падручніка. У іх толькі адзін пісталет. This is the Гэта самая sorriest жаласная pair of пара kids свіней, якую Куна Kuno's ever калі-небудзь seen. бачыў. Бярам зброю. Fucking banana poiker. Так, возьми яго, пракляны Shoot yourself in the mouth. бананавы хлопчык. Возьми яго і стрэлі сабе ў морду. Так, спачатку зважыць яго ў руцэ. Холодны кавалак бакеліту, окей, і металу з'яўляецца заскальваюча лёгкім. Твой палец ідэальна уладкоўваецца ў колца і інстынктыўна абапіраецца на спускавы кручок. Ну што, блин, чакаеш, Куна? Скажы яму, каб стрэліў сабе ў морду. Куна маўчыць, паветра напаўняецца агрэсіяй. Спускавы механізм даецца далікатным, гатовым зламацца пад ціскам твайго пальца.
Накерую The пістолет на battle пояс. comes into focus in your sights. You stand with your feet planted firmly in the Прашка ground з'являється на and your мушці left зброя. hand Ти впевнений supporting стоїш your на gun землі, barrel. підпираючи лівою рукою долоні, в якої тримаєш Why don't you пістолет. just shoot yourself Чому in your тобі просто не fucking стрілять mouth? собі у гэтых At least you won't miss. нейкий твар шипіть? Хоча б не промахнешся. Так. Варіанти. Сказать, зачинися. Другие. Подшинь. Что там? Ну, потягнуть за спусковой крючок. Третий. Закрыть спочатку левое воко. Четвертое. Нацелить пистолет на Кунессу. Пятое. Отдать сброю лейтенанту Кицураги. А видите, что? Голосование. Что мы робим? У нас есть брутальные варианты. Ага. Не... Просто стреляем? Не будем навіть подрихтовуватися? Просто стреляем. Добре. Блін, там варіант інший. Ну, отрималося не вельми. Ау. A plume of smoke erupts from Зброю здимається your hand goes numb from трохи its диму, explosion. рука драўняє від сили вибуху. У ушах усё яшчэ звініць, калі адпускаеш зброю, каб праверыць, што адбылося. You missed the belt, Вы не трапілі ў but пояс, it але куля goes трапіла прямо ў straight грудную into клетку. your Праз скуру відаць кавалкі рэбраў. Крыві няма, па жываце цячэ толькі мутная мазь. dripping Раптоўны down смурод his прымушае belly. вочы The залівацца sudden слязьмі. stink makes your eyes water. Крытычны стан маральнага духу. My body's Оп. gonna fucking Вылечыся. do it. О мой боже, зараз, блін, заплачу. Ведала, які мулку. Не ведаю, што то ён. Так. Я не ведаю, што не так з гэтай вашай зброёю, афіцэр. Не трапляе ў туды, куды патрэбна. Другі варыянт. Я больш не хачу гэтым займацца, гэта сумна. Трэцяе. Пачаць плакаць. Мы адчувальныя. Галасаванне. Угу. Пачаць плакаць. Добра. Я на папярэдні не падкінуў дайс, патрэбна было падкінуць дайс. Окей. Зараз дайсик падкіну. Давайте. Ну, D6 няхай будзе так само. Падыдзе. І першы варыянт. Нешта не так з вашай зброяй, афіцэр. Арміністыц даволі складаны афіцэр, асабліва да такой маленькай адлегласці. Бярэ цябе свой пісталет і кладзе яго ў кобуру. Это не віна стрэльбы, што ты не ўмееш страляць. Гэта з-за тваіх свінскіх рук. Pigs don't have hands. Свінні не маюць рук. Маюцца нейкія халерыя капыты ці нешта такое. Куна мае рукі, аказвае ён, паказваючы свае ружовыя пальчыкі. Куна можа збіць гэтага трупа, калі хочаш. Не, Куна, калі я яго не магу збіць, то ніхто не Pop's здолее. bitter 'cause he fucked that corpse up, Kuno. Свиня не ў настрою, бо трапіў у труп Куна. Што за халерны кюрпелё? Я не ведаю, што за матюкі яна кажа, я не ведаю нават з якой We мовы. still need to get him Мы ўсё яшчэ down. мусім нейкім чынам спусціць яго на зямлю, яго голас выдае стому. Мярдзючы пах прымушае яго адвярнуцца ад трупа. Але The як? bad way. Тым спосабам, якога я хацеў бы пазбегнуць, папрасіўшы дапамогі ў рабочых By спорта. asking the harbor У іх ёсць staff. прылады і людзі. Калі яны павесілі яго тут, то змогуць таксама яго If they зняць. put him up there, they can take him down too. А ці не будзе гэта небяспечна? Trust the suspects for Прасіць high-priority подазраваемых дапамагчы з целам ахвяры? Нацягнуць Very much, yes. доўг Which is why I will удзячнасці have ў preferred Эўранта to handle Клера? this ourselves. Вельмі, і менавіта таму я даваў перавагу, каб мы справіліся з гэтымі уласнымі сіламі. Clearly we can't. Але відавочна мы не ў стане. Suck my dick, bitches. Смагчыце мне цэнзуравана, сукі. Окей. Хто такі Эврар The Клэр? leader of the unit. Лідар Саюза. Небяспечны і карумпаваны чалавек з таго, што я чуў. Лепш не мець у яго, не мець ніякіх даўгоў да яго. Yeah? Don't go being someone else's bitches. Так, не рабіце сабе чысці сучак. Вы сучкі Куна. Ага, добра, а як мы трапім у порт? From the gates. By Праз negotiating браму, with перагаворваючыся альбо змагаючыся. Бойка не выклікае ў мяне энтузіазму, глядаецца навокал. Мы можам таксама паспрабаваць знайсці нейкі трэці, сакрэтны шлях. На жаль, ён знайсці яго To малаверагодна. the gates. Да варот. Fight. Змагаемся, кажу я, кажа нам нашае цела. To the gates. Рыторыка, да брамы. Negotiate. Да брамы, але дамовімся. Кажуць нам рыторыка. Ну добра, ідзе. Так, у нас до конца дня яшчэ час
Але я думаю, што варта будзе займацца толькі тым, што мы будзем спрабаваць зарабіць грошай. Вось. Але ж на сёння, я думаю, ўсё. Труп мы не знялі, як мы не спрабавалі. Нам прыйдзецца знайсці таго, хто нам дапаможа з гэтым, бо мы самі не здольныя. Я бяру, гляджу, хто у нас чым займаецца зараз. Сёння я буду запакоўваць гэта і адпраўляць на Nexus Mods. Будзем ужо гатовае яно, ужо ўсё на месца. Так што засталося толькі проста у файлік адзін скласці гэта ўсё і закінуць на Nexus Mods. А у нас зараз шмат чаго. У нас зараз Nine Ravens гуляе у Deceive Inc. разам з Міхасём Гарэзы. Сёння у нас гэты самы кап панядзелак. А разам з Міхасём Гарэзы, Шахрэлем і Куткі Nine Ravens гуляе у Deceive Inc. Але пачакайце-ка, не у Paint. У адних напісана Paint, у Nine Ravens напісана Deceive Inc. Добра. Ватафака БЛР гуляе у Squad. The Latest Cake у чатцы. Давайте сёння да нашых каапераў, вось, скокнем да іх, будзем глядзець. Вам я жадаю добрага вечара. Я сам пайду займацца хаосу делак. Вось. Я сёння буду далей займацца адпраўлю на Nexus Mods пераклад. Заўтра мы гуляем, нагадваю. У нас быў пераможца на дадатковы стрым па галасаванню, і пераможцай была гульня, якая знаходзілася ў сярэдзіне спіса. Прыкладна там каля 16 тысяч на ёй было, гэта было Chicken Palace. Ой, заўтра будзем гуляць у Chicken Palace. А з вами я развітаюся. Добрага вам вечара. Так, шукаю. Дзе там наш? Давайте да і Куткі канкрэтна, вось да яе. Нягледзячы на тое, што яны ў 4 гуляюць, але я вельмі даўно да яе не дасылаў рэйдаў. Оп, адпраўляю вас. Добрага вечара.